ніколі не прыводзілі шок. І ўвогуле ўсё як у сне, як намацаць сваё жыццё. Увогуле ўсё як у сне, намацаць сваё жыццё. Вітаю всех. Мы пачынаем Death Stranding прохождение. Яшчэ раз паўтарусь, што я ўжо праходзіла Death Stranding даўно, калі ён толькі выходзіў на рэлізе. Но я не гуляла ў гэтую версію Director's Cut, то бок DLC для мяне будзе новым экспірыенсам. Вось, і таксама я памятаю, што яна была вельмі лёгкая, таму, на нормале, таму я зараз буду праходзіць на найвышэйшай складанасці. Вось. Very hard. Калі што, зменім гэтую складанасць. Яе можна панізіць. На ты ж якось канал налаштавала. Я зараз магу з тэлефона паглядзець, калі яно тут будзе, мне здаецца, не. Вось. Калі у меня вдруг зноў вылеціць, то ўсё ўжо не буду перезапускаць. Не буду спачатку пачынаць, уже пойдзем, як пойдзем. Вось.
І я спадзяюся, што я паспею яе прайсці да другой часткі. Зараз не хвалюйцесь, гульня зноў просіць мне весці мой дзень нараджэння. І зноў гаварыць, што пра сузор'я, што более высокія ўзроўні здольнасці думс у тых людзей, якія нарадзіліся вось у гэтых сузор'ях: Канцэр, Пайсіс, Цетус, Дэлфініус і Гінес. Вось. Я хз, што гэта азначае. Мабыць, у мяне будзе якойсьці буст у гульні, а мабыць, і не будзе. Вось, но гэта будзе, дарэчы, вельмі павольнае праходжанне, то бок я не буду нікуды рашыць па сюжэце, я буду спакойна гуляць, глядзець на відэа, слухаць музыку, вось гэта і ўсё. Вось. Як-то так. Ну і гэта ў нас тут гэты інтро-студы Kojima Productions. Once there was an explosion, Аднойчы быў выбух, a bang which gave birth to time and space. якой нарадзіў час і прастору. Once there was an explosion, Аднойчы быў a выбух, bang which set a planet spinning in that space. якой запусціў кругаварот планет у гэтай прасторы. A Аднойчы bang быў which gave выбух, rise to life as we know it. якой нарадзіў жыццё, якім мы Came the яго next ведаем. explosion. І потым здарыўся наступны выбух. Чацвёрты. Распрацована Хідэо Кодзімай. Гульня Хідэо Кодзімы. Вясёлка. Перагорнутая. Death Stranding. Норман Ридус у ролях. Медс Мікельсен. Леа Сюдзю. Маргарет Квойли. Кволей. Трой Бейкер. Томі Ерл Дженкінс. І спеціальний гость Гільєрмо Дель Торо. І Ніколас Віндін Рефн. Джесі Корті. Даррен Джейкобс. Емілі Абраєм. І Лінсі Вагнер.
Цудовно. Лайно. Поверните свой груз и знайдите, где бы сховаться от дождя. Смарт драг деливеры. Контейнер с леками. Сканер. І до кожного контейнера умная метка долучена, так что мы бачым, калі што можна прасканаваць. Орадек можа сканаваць гэтыя тэгі. Ну, зразумела. Гэта там город нам показывается. Там пачакаю, пакуль дождь не скончыцца. У ролі Сэма Норман Ридус. Олень. Фотоздымок. Иди отсюда. О, олень. Олень не вырытывал. А нет.
Пролог. Портер. I think they're gone. Я думаю, яны What сышлі. the hell? Якога Didn't mean to беса? grab you so hard. Я не хотела так Tears. моцна A chiral тебя allergy. хапаць. So, you Слезы, have хиральная dreams, like me? аллергия. I've got У the тебя есть extinction думас, factor, як и у меня. but I think you got Так, me beat. у меня есть фактор What's your level? вымирания, но у тебя лепей, You can чем у see them, меня, right? не здаецца. No, Якой у but тебя ўзровень? sense Ты их можешь бачыць? Level Нет. 2 then. Но я могу их адчуваць. Тады другой What are you ўзровень. doing here? Trying to stay Што ты dry. тут робіш? Same as you. Намагаюсь не трапіць пад дождж, Time так, falls let up. так само, як і ты. Таймфол скончыўся. My name is Fragile. Мяне зваць Фрэджайл. Yeah, I've heard of you. Так, я чула б цябе. That right? Насправді? Sam Porter Bridges. Сэм Портер Бріджес. The man who delivers. Чалавек, які даставляе. You want it? Хочеш? A cryptobite a day keeps the time fall away. Кусочок криптобиота у дзень і таймфол. Як это? Таймфол тебе не дастане. Wanna come work for me? Хочеш Must be tough працаваць out на here on мяне? your own. Аднаму, магчыма, цяжка. Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people. Я Plenty думала, of у traders. Fragile Express Not много much left of us now, людей. save for a few honest folks. Много дезертиров. And on top Зараз of у that, нас уже мало засталось. Not much Плюс left до of me гэтага. either. А до мяне But уже sucks мало for me чаго to tell. залишилось. I can't help Я you with трапіла that. пад дождж. Не могу дапамагчы тебе з I гэтым. make deliveries. That's all. Я доставляю вось і ўсё. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Ну, меня там уже вызываюць. Чакаюць гэтую дастаўку. Headed into town. Ідзеш у горад? Watch yourself. Those things Абережна. never stay gone for long. Яны ніколі надоўга не сыходзяць. The time fall fast forwards whatever it touches. Таймфол can't wash пракручвае everything наперад усё, да чаго ён Past дакранаецца. just won't let go. Но ён не можа ўсё смыць. I'll see you around. Мінулае цябе не адпусціць. Sam Porter Bridges. Пабачымся яшчэ. Сэм Портер Брыджес. Замова номер 1. Дастаўка лекаў. Чырвоная палоска гэта наше здароўе. Калі яно да нуля дойдзе, Сэм памрэ. Сіняя палоска гэта стаміна. Яна уходзіць уніз. Калі яна на нуле, то Сэм медленно ходзіць і яму цяжэй трымаць баланс. Еще лекі. Я там что, не взяла еще один контейнер?
Іноді ви зможете знаходити контейнери з інших доставок, які були забиті або загублені. Коли ви їх будете підбирати і доставляти, то так само будуть нагороди за це. І криптобіоти нам повертають здоров'я. Тримай баланс. Є ще endurance шкала. І ось зараз яна пайшла вниз, коли я проходила речку. Коли яна би скончилась, то сам не мог бы утримливать груз, и я бы потеряла бы все, что я несу. Задние курки L2, R2 гэта руки, і калі я трымаюсь, то я як бы группируюсь, і тады лепей трымаю баланс. Но тады и стамина у меня идет вниз. Так я могу только одну руку трымать. Цікаво. Контейнер. Тримаемся. Треба.
Пройду, мамить. Отдыхаем. Все, мы все собрали. Что стратили? Централ Нот Сити. Город центрального вузла. О, уже близко до лимита веса. Beginning scan. Cargo verified. Thank you. Нас отскановали. Подтвердили наш груз. Зараз яшчэ нармалёва, ну калі б у нас была яшчэ больш стопка груза, то зараз написали, что вот зараз мы немного завалились влево, и тому трэба было правый триггер нажать, как бы право. Зараз улево. Так, спокойно, идем. Не торопимся. Мы уже близко. Нет. Стоп. Нормально, нормально. Тримаемся. Терминал худший. Фух. Так, сдаем. Угу. И мы отрабатываем лайки за это все. Угу. О, первая ачивка. Delivering cargo. What took you so long? Чему ты так Not like долго? the legend to come in late. Легенды же не споздняются. Lost my bike. Треба было перечекать шторм, наводницу. Стратил свой Luckily, our как это, goods are in perfect мотоцикл. condition. Well, you did keep us waiting, but everything else seems to be in perfect order, so great work. We'll be awaiting the next delivery. Виглядає все у доброму стані. Добра праця. Угу. Все без пошкодження. Усі 4 контейнера. Я пройшла 1447 метров. И принесла 74 килограмма. С ранг. Угу, ну его сестра не стала. Страчені контейнери. Мені за їх бонуси зараз так само надають.
30 хвилин. Окей. Special commission for Sam Porter Bridges. Priority 1. Спеціальна замова для Сема Портера Бріджеса, пріоритет перший. Igor, Bridges Corpse Disposal. Ігор, Sam Porter, I presume? Right. служба позбавлення від Doctor трупу. said you had some kind of phobia. Bridges corpse disposal? What happened? Look, gotta get a move on. I'll explain as we go. Come on. Сам адмовіўся пажаць руку. Ігор сказаў, што ён чуў, што Сэм не любіць дакранацца да іншых. Come and take a look. Сэм запытаў, што за заданне. Паглядзі сам. He's got a date Пазбаўленне with the трупа. incinerator. Яго трэба зжэч. How long since he flatlined? We don't know the exact Як date, доўга but ён I'd say it's been памёр? upwards of 40 hours. He wasn't Прыкладна quarantined. 40 гадзін Not таму. sick. This is Ён быў у suicide. каранціне? Не, ён быў не болен. Гэта We're быў just lucky we суіцид. found him at all. Божахна. Got him on ice ASAP. Добра, што мы Who яго knows where he'll go знайшлі. next, bro? Адразу Where you taking яго him? замарозілі. Хто ведае, калі ён Plus, пачне the разлагацца. incinerator's to the north. Куды мы яго везем? Бліжэйшы крэматар на поўначы. Wish I could, but there's no time. Там многа біці. Then just burn the poor Упэўнены, bastard што right туды? here. You put all that kind of Так, rhythm но у in нас here мало so close to времени. town? А чаму тут яго не жэч? Так, каб тут у нас над намі We can do быў this. We just need хералій someone like you with выпущен. dooms. Над горадам гэта небяспечна. Но з табой у тебя є думс, мы зможам прайсці той небяспечны маршрут да Well, he's already in the крематорыя. first stages of necrosis. If we don't hurry, this place is a crater. Ён уже ў першых стадіях некроза. Калі мы не паспяшым, то тут усё Then Bridges будзе... hereby enters into a Тут contract кратер with будзе Sam на гэтым Porter. месцы. Sam. Just Sam. And I can't spot BTs. І заві мяне Сэм, проста Сэм. Я не магу бачыць біці. Я іх толькі Bridge адчуваю. baby, huh? Таму мы ўзялі гэта Bridge Baby, маставой немаўлятка. Makes me feel like shit every time. Кожны раз Plugging into the other side. жудасна сябе адчуваю, калі гэта раблю. У мяне таксама дрэнна ад гэтага пачуцця. Ну што, выдвигаемся. Bridges. How the world was different when I Можна was a kid. глядаться. America was a country. Калі я быў Anybody could go малы, anywhere they свет damn быў well. іншы. Амерыка была з краінай, все маглі падарожнічаць куди We had хацелі. highways, airplanes. Кур'еры як ты былі не патрэбны. У нас былі шосе, самалёты, летакі. Мы нават у іншыя краіны маглі падарожнічаць. Hard to imagine now. Цяжка ўявіць зараз. Death Stranding poked us full of holes. Бачыш, Death Stranding, выхад смерці. And if you were lucky enough to survive, У нас дырка Timefall надзела. came and washed Змяніў you я away. нас так, што не And those пазнаць freaks уже. on the beach showed up. А потым Worlds гэтыя of the living and the пачвары dead з all пляжа mixed together. з'явілись. And that's when folks started holing up in the cities.
Couriers like yourself потім got люди put up on a почали pedestal. барикадіруватися у городах. А кур'єри, як ти, на п'єдестал були поставлені. Son of a bitch. Твою ж мать. Веселка. How much further to the incinerator? This guy's about Скільки to pop. ще до крематорія? Wanna І он cut to уже the ось-ось. BTs? Ну треба тоді про спочвар. The engine stalled. Those assholes got Рухавік us running with them on us. заглох. Get us out of here. Гэта саме дрэннае месца, дзе я не мог гэта зрабіць. Can you see anything? Трэба адсюль выбірацца хутчэй. Сам ты бачыш штосьці? No. Не, Nothing. нічога. This BB must be busted or something. Магчыма, бібі не працуе. They're here. Лайно, я не тут. Треба тебе достать. Сэм. Маўчы, нават не дыхай.
мы окружены. Да поможите! Да поможите мне! Пробач. Не. Бежи. Death Stranding. Falling down, London Bridge is falling down, my fair lady.
Вось наше цела. Биби. Bibi? Bibi, can you hear me? Ты меня чуешь? Can you hear me? It's Daddy. Ты меня чуешь? Это тата. Ну, добре, что вы меня чуете. Once there was an explosion, Одначе був a вибух bang which gave rise to life as we know it. той, який народив життя таким, яким ми його Came ведаємо. the А next потім explosion. прийшов наступний вибух. An explosion that Вибух, would be our last. який буде нашим опошнім. Епізод перший. Бріджит. Oh, you're awake. Ти прочнувся? So, how does it feel to be Як ти back себе in the відчуваєш world of the living? у світі живих? I'm a doctor, Не хвилюйся, Well, я recorder. доктор, originally. лікар. Спочатку я починав з похоронних служб. Call me Dead Man. I'm well Зови acquainted меня with the Dead Man. dead. Not like you, of course. Contrary to the name, I've never Я добре actually ведаю died. померлих, но не так, як ти. Я ніколи сам не помирав. I would advise against that. Я би не I'm no рекомендував expert, це but I робити. can Я не assure you експерт, it's for your own protection. но можу тебе переконати, гэта для твоєї ж оборони. So I'm a prisoner. These aren't handcuffs. Меня тут They're тримають? cutting-edge devices that keep us all connected. Гэта не наручники. Гэта новыя тэхналогіі, які трымаюць усіх нас у сувязі. Yup. Нас. Bridges. Так, Humanity's Bridges. best hope for the future. Найлепшая надзея avoiding чалавечства extinction, if you на prefer. будучыню. Right. Where am Або I? пазбегнуць вымірання, як мінімум. Watch me. Ну а дзе я? Try pressing it Расскажи against мне. your skin like this. Паўтары за мной. Паспрабуй вось так вось. Relax. Что That зрабіць? just means your body's got a good connection to the cufflink. О, все добре, твоє тіло добре підключилось до... The cuffs Этого. will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will. We're here to help. наручника. Яны будуть назирати за тобою 24 години у During сутки. that time, we took the О, liberty of я тут 2 collecting дня був. fluid samples from you. За гэты час мы взяли You're a repatriate. тебе That makes you образцы. very special. Терапатріант. Ти вельмі незвичайний. А що з гэтымі хлопцамі, які Central былі node са was мной? obliterated in the annihilation. Цэнтральны нод быў знішчан у гэтым выбуху. Гэтае месца The only ones to кратер get it зараз. continue were you, for obvious Адзіны, reasons. хто можа працягнуць, Broken гэта bridge ты baby. Is it all right? і тое дзіця. It's been hard З ім working усё also. добра. Didn't Мы work anymore. азначылі яго Why keep на it?
знішчэнне. І ён жа не працуе больш, навошта яго трымаць? Мы страцілі всех. Не толькі службу по знішчэнню трупаў. Вся моя каманда, галоўная штаб-квартира, все людзі ў цэнтральным горадзе. Мы зараз на нашай базе ў сталіцы, або, мне трэба сказаць, наша новая цэнтральны офіс. Гэта лагічны выбар быў. Но наша команда по імплементацыі была знішчана. І за 2 дня мы толькі мала што маглі зарабіць. Тут всё... Тут Ну добра, што дырэктар тады быў не ў горадзе, так што начальства жывое. Не хочу так хутка тебе нагружать, но у меня есть праца для тебя. Адкуль гэтая... Гэта знакі у тебя на коже. Ад адной жанчыны у пячоры. Ой, я бачу. Атэнсімафобія. Не дзіва, што ты хотел быть один, где никто не может до тебя докрануться. Я паспрабую быць абережным. Праца — гэта дастаўка. Мне трэба, каб ты даставіў морфій прэзідэнту. Якому прэзідэнту? Амерыкі не існуе. Ты што, пра мэра говоришь? Не, не мэра. Амерыка працягвае жыць, Сэм. У прэзідэнта апошняя стадыя рака. Яна ў крытычным стане, но час яшчэ є. Чаму я? Паслухай, Сэм. Калі ласка, зрабі, як я пытаю, і ты ўсё зразумееш. Чаму ты сам не пойдзеш? Таму што я, насамрэч, не тут. Прабач. Гэта проста хіралграма. А вось і слёзы. Гэта алергічная рэакцыя на хіральную трансляцыю. Я, насамрэч, у ізаліраваным крыле вялікага трыгольнага будынку. Вось морфій. Брыджэс заключае кантракт з Сэмом Портерам. Чаму бы вам не сказаць мне проста праўду? Праўду, Сэм? Гэта ў тым, што апошні прэзідэнт Амерыкі хоча бачыць сябе. І ты сапраўды хочаш сказаць не? Добренько. Побачу тебе у изолированном крыле. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Добро пожаловать, Сэм Портер Бриджес. Терминал заблокован. Request transport of morphine to isolation ward for immediate administration to the president. Beginning scan. Have a pleasant journey. Починаємо скан. Доброго подорожжя. Work with Kara. Працюйте з Кара. Поглядzi на мапу, калі ти загубишся.
Калі не ведаеш, як дабрацца, то на мапе можна рабіць маршруты. Мені ж... мені вон туди. Тут нельга? Sam, if you want to confirm you're headed the right way, check your compass. It'll never steer you wrong. Provided you have a destination, that is. У мене є компас. Окей. Central wasn't just home to Bridges HQ. Центральный город был не только штаб-квартирой Бриджеса, но и... Но там и была и вся администрация. Калі бы яна была не хворая, то ей не трэба было бы з'ехаць на лячэнне, то яна б таксама была б тады ў том горадзе, якой бы знішчан. І мы тады тогда былі б там таксама. Изолированное крыло. Только для персонала Бриджес уваход. Як я і сказала, тренд у один бок. Тады няма шансаў на яе вылечэнне. Не, няма. Сам, гэта я, Дэдмен. Прабач, моя памылка. Хвалююсь, што стан прэзідэнта пагоршыўся. Дзякую. Гэта дапаможа яе болі і дазволіць ёй паразмаўляць з табой. І з ёй? Першы апошні жаночы прэзідэнт США. Ты павінен яе памятаць, яна ж цябе выхавала. Сустрэнься за мной, калі будзеш гатова. Мы пройшли 600 метров. Офис президента.
Овальный офис. That's the president's right-hand man, the director of bridges. Гэта дырэктар Бриджеса, помощник президента. Oh, you Дай work with Хардман? Bridges One? Ты был, So, I калі guess no introductions are necessary. Bridges One было пабудована, тады вас не трэба прадстаўляць адзін аднаму. What's it been, Sam? 10 Як years. справы, Сэм? Пасля 10 гадоў A bunch of паглядзі deathless на freaks нас. meeting like this. Бессмертныя фрыкі, сустракаемся так. Good to see you two. Ну, добра цябе бачыць. President's waiting. Прэзідэнт чакае. It's your mother. Гэта твая маці, Бріджет. She's a bit out of it, but I know she'll recognize you. Яна немного ў дрэнным стане, но я ведаю, што яна цябе пазнае. Madam President, we've brought Sam. Мадам прэзідэнт, мы прывялі Сэма. We'll leave you two alone. Мы залішым вас адніх. Sam, Сэм, I knew you'd come back. я ведала, што ты павярнешся. Are you doing all right? Усё добра? Yeah, I know you. Бриджит Линдси Вагнер. Так, я ведаю, што ты мяне ненавідзіш. Amelie, Amelie. Амелія. Амелія? you remember Amelie? Ты went памятаеш, што Амелія пайшла на захад? west? She's trying to rebuild the country. У яе заняло 3 гады, каб трапіць на іншы бок. Усё яшчэ намагаецца перабудаваць You're the one I краіну. wanted to send, Sam. Я хацела цябе туды адправіць, Сэм. У нас час сканчаецца. Help Amelie. She needs Дапамажы you. Амеліі. Ты ей патрэбен. Together, you can help us reconnect. Разам ты можаш дапамочь нам воссоединиться. You can make America whole. Ты можаш зрабіць Амерыку Sam, if we цэлай. don't all come together again, Сам, калі мы humanity зноў will not survive. не аб'яднаемся, чалавечства не выжыве. Нам не патрэбна краіна, We do. больш не Alone, трэба. we have no future. Нам трэба аднім, It's finished. калі мы адні, у нас няма будучыні. Jack shit. Амерыка канец. Брыджит, ты прэзідэнт нічога. Сам паслухай мяне. Please. Калі ласка. So you are willing to help me? Так ты гатоў мне дапамагчы? Не, я... I love you, Sam. Я люблю тебя, Сэм. I'll be waiting for you on the beach. Я буду чакаць цябе на пляжы. Madam President! Мадам прэзідэнт. Doctor, we need your help. Доктор, дапамажыце. Все сюды.
Яе намагаюцца рэаніміраваць. До речі, дякую вялікі за рейд, Ральф. Вітаю всіх, вітаю Руді, дякую за фоллоу. Вітаю по-азерськи. Наша маці померла. Час смерти. Послухай, ніхто не павінен ведаць, што прэзідэнт памерла. Калі все даведаюцца, гэта будзе канец Бріджес. Так, дырэктар, но трэба же штосьці рабіць з целам. Без службы я аб гэтым пазабочусь. Сэм, перед тым, як яна памерла, яна зрабіла з табой кантракт. Аб чым ты гаворыш? Як удзельнік Бріджеса, ты павінен працаваць з намі, каб павярнуць Амерыку. Думаеш, ты можаш мяне павязаць? Ну так, паглядзі на сваю руку. Гэта ж сімвол. Дырэктар. And there is no need for an autopsy. Her body needs to be cremated before she necrotizes. Дырэктар, яна ж памерла ад апошняй стадыі рака. Трэба яе хутка зжэч. We don't have any porters right now. Што вы хочаце, каб я рабіў? У нас няма ні аднаго портера зараз. І тая каманда, якая была тады з табой, все яны памерлі. Но цела прэзідэнта павінна ж быць сожжана. Адзіны шлях у найбліжэйшай крематорыі праз горы. Но там много пачвар. Ніхто, акрамя цябе, не мае думс, не мае тваіх здольнасцей, каб там прайсці. Sam Porter Bridges. Теперь забей свою працу, Сэм Портер Бриджес. Ну и на этом еще хутка говорили, что так как она померла от раку, мы не можем собрать ее в органы, не трэба рабіць ускрыцце і вось гэта ўсё. Можете мне момент один дать? Президент Стрэнд верила у американскі рэканструкцыянізм. Яна працавала, каб павярнуць, каб ажыццявіць гэтую мару. І без яе Бріджес не існуе, не можа існаваць. Мы не можем даць ёй пахаванне з гонарам, якой трэба. Без яе Бріджес разбурыцца. Слухай, яе крэмацыя — гэта суперсекрэтная інфармацыя. Нават калі я гэта зраблю, хто займе яе месца? Прызнайце, што Амерыка — гэта гісторыя. Сама Амерыка яшчэ не памерла. Ну, вы ж самі сказалі. Но у нас ўсё яшчэ ж є Амерыка, якая дастойная прэзідэнта. Мэта Бріджеса — гэта пабудаваць Амерыку, як твая маці хацела.
we don't all come together again, humanity will not survive. Так што зрабі гэты першы крок і дастав цела сваёй мацері ў краматорый. Time's running out. I love you, Sam. Калі мы все не аб'яднаемся, то мы не выжывем. Час настаў, я люблю цябе, Сэм. Я буду чакаць цябе на пляжы. Facilities to the southwest. Remember that you'll be passing through BT territory. We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city. It won't be easy carrying a body up there. Яны пабудавалі краматорый высоко ў гарах, каб хіральныя частыцы не дайшлі да горада. Гэта нелегко будзе туды падняцца. Калі што, мы будем на связи праз наручнік. Будем дапамагаць. Окей. Sam, this is Die Hardman. Dead men explained how to use the cuffs, right? Use them to check the location of the incinerator. Getting to the incinerator will be anything but easy. Move around and change the angle of your map to gain a better understanding of the terrain. See if you can't pick a path to your destination. For this order, we've provided you with a number of suggested routes as well. Ultimately, though, it's up to you to decide how you want to proceed. Окей. Нам тут маршруты нават намалявалі, якія можна прайсці. Тыц, да краматорыя. Угу. 900 метров, 700. Ну, пойдем по центральному, чему бы не. Цікаво, можна прям ставить гэтыя кропки. И малявать. Окей. Sam, I don't think I need to remind you, but every minute counts when transporting corpses for disposal. 48 hours following cardiac arrest, they go necro and become a fresh BT to make our lives hell. У нас тут є невеликий таймер. Нам треба поспеть до того, як тіло почне розлагатися. А то буде дрянно. Ну і зараз я тримаю оба курка, каб тримати лямки і мене не шатало по бокам. Як это было. Ну, я мало могу так бегать. Президент Бриджит Стрэнд была символом американского реконструкцыянізму. Яна заўсёды верила, што люди могли воссоединиться, и Америка могла бы быть перебудована. И люди верили у яе. Мы все верили, что... Мы верим, что эта краіна може повернуться разом з
Непомирающим духом Бриджит. А можно я возьму машинку, коли ласка? Нет. Нельзя, ну ладно. Обидно. Have a pleasant journey. Доброго подорожжя, дякую. Вежа. Окей. Яна скануе мясцовасць. І ўсё. Ну вось межа локацыі. Мора. І вось мы вот так пойдем. О, можно вышэй. Лестнесенка. Туды. Вось так. Yeah, just like that. Конь нельга. Трэба спецыяльны дэвайс, каб гэта сабраць. First of March, it's clear to me there's something that's uncomforting. Your body is away with me, but I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. I know your voice, I know your face. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way from home. 'Cause we're a long way from home. Now listen out, don't walk away. I've got nothing more to say. Can you see it in my dying face? You're acting like I care. Now is there anything that I can do? If there was, would we be singing? But you're a part of me and I'm a part of you. Yes, you're a part of me and I'm a part of you. Yes, you're a part of me and I'm a part of you. Yes, you're a part of me and I'm a part of you.
Ну, я там не пройду, вось так наперед, я тогда слева. Лепш обойду. Хотя там можно провести. Ага. Веревка. Ей. Не забываем. Скановать. Ну, 8. Уже близко. So that's the place, huh? Можно заховать прогресс. Тыц. Система. Сейф. Добро. United Cities of America. Об'єднані городи Америки. Кремация. Положите тело у этой ячейку.
Плотность хіралія павышаецца ў тваёй зоне. Вельмі цяжкая навальніца хутка пачнецца. Павяртайся хутчэй. І сам пачакай, перад тым як ты сыдзеш, яшчэ пасылку сажгі. Што гэта? BB-28. Той юніт, якой Ігар выкарыстоўваў. Калі мы цябе знайшлі, ён быў з табой. Ну чаму яна тут? Ну таму што мы яе знішчаем? Цэнтральнага нота ўжо няма. І нашай штаб-квартыры таксама з-за таго, што яна не зрабіла сваю працу. Ну, ён жа жывы. Мы не можам пачыніць яго. А за гэтай... А за межамі года свайго ён не выжыве. Рабі выбар як хочаш. Но нам ён не патрэбен. Сэм, ты чуеш? Магчыма, мы цябе загубілі у гэтым блокауце. Якой твой статус? Мой статус у дупе. Іх тут 7. Можеш ли перечакаць тут дождь? Не, іх тут усё болей і болей. Я павінен адсюль сысці, пакуль яны зразумеюць, што я тут. Сэм, калі адзін з іх цябе з'есць, усё навакол стане кратарам. Так, ты павернешся, но гэтага будынка тут больш не будзе. У меня є ідея. Прабач, капітан. Працуй, ти маленькое лайно. Мабуть, ти і правда дефективна. Ось так лепей. Роби свою реч. Мы іх бачым, но ад гэтага не лепей. Окей. Калі што, я гуляю на найвышэйшай складанасці. Саме цябе адправілі маршруты, абяры любой, галоўнае проста валі адтуль. Окей.
else. Так, фух. Цікаво, тут можна заховатися? Нельга. Окей. Куди далі? Угу. Дренно. Мы можем лазить. Угу. Все, повертаємося так же, як ми і прийшли. Все. Угу. Заходить дощ, мені здається. Ні. Я не спеціально. Познань.
Так, згодна, музика цудоўная. Кветочки. Пригожие. Вітаю, Коваль. До речі, можемо побігати, раз няма ніякого гэтага груза. Столичный вузел, город столичного вузла, город столичного вузла, боже хна. Все, меня считали. Сэм, повертайся у центра распределения. Улюблена буква у нескладова. Так. Это цуд, что вы повернулись. Калі хтосьці з здольнасцямі дум падключаецца да BB, іх думкі і іх разумы пераплетаюцца. І звычайна гэта недобра скончваецца. Прабач, но гэты BB, мы яго адзначылі на выдаленне. І гэта наша маёмасць, ну і няма іншага выхада. Гэта цуд увогуле, дарэчы, што у нас атрымалася падключыцца да BB, і ён працаваў. Або яно. Бібі, не хвалюйся. Усё добра. Я заўсёды буду з табой. Побачыш захід? Дзень скончваецца. Ну, гэта песня, я не буду перакладаць песню. Ну што, атрымалось, мы крымавалі...
Я равать? Кремияровали? Ну, муж. Жонка и муж. С-ранг. Тыц. Sam, I thought I told you Dooms and BBs were a dangerous combination. Сэм, я же тебе говорил, што здольнасці з Doom і BB гэта небяспечная камбінацыя. Магчыма, ты павінен схадзіць у душ, ты ўсё яшчэ весь і ў хераліі. Ты павінен пабачыць прэзідэнта. Аб чым ты гаварыш? Яна ж памерла. Ідзі ў дупу, всё. Я всё скончыў. Падабаецца вам або не, но гэта дзіця выратавала наша жыццё. Твае таксама. Ладно, но ўсё роўна схадзі да прэзідэнта. It's almost time to go, Sam. Амаль час, Сэм. Here. Вось. It's a dream catcher. Лавец сноў. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. Калі спіш, надзявай яго, і ты не будзеш бачыць кашмару. Я заўсёды буду з табой. Эпізод 2. Амелія. Прайшоў час, пакуль вы спалі, стаміна была восстановлена. Good morning, Sam. Добрый ранец, Сэм. Sam, this is Di Hardman. Сэм, гэта Дай Хартман. Room set aside for your use. Bridgesburg. Мы зрабілі тебе сваю комнату для карыстання. Схадзі ў душ і потым завітай у офіс прэзідэнта. Ну, гэту комнату нам далі, так як мы персанал Брыджеса цяпер. Божахна. А Чечи? Фігурки. Вось бачыце, вось там фігурки. Все, нічога больш няма? Няма. Монстр Energy. А не, просто рандомны якосці. Bridges Energy. Раней тут быў монстр. Калі першая частка выходзіла. Все, не праплацілі на директор скат. Ой, фу, які ў яго ногі. Ну, яшчэ вып'ем. Ужо іншая анімацыя. А не, тая ж. А не, іншая. А не, я бачу ногу. Все, тая ж анімацыя.
Equipment. Ой. Кран. Ну я. Ладно. Я спыню наше веселье. Мы пойдем в душ. Наконец. Сэм, чуешь меня? Божухна. Тут что, нічого приватного нема? Не, ну акрамя туалета и душа. Чую, что ты якраз мыўся. Заходи в офис президента, тебе чакаюць. You did well, Sam. Thank you. Ты ўсё добра зрабіў, Сэм. Дзякую. Мабыць, Брыджыт з намі ўжо няма, но яе нашчадства будзе жыць далей. Нашчадкі. Амерыка, рэканструкцыянізм, яе мара не памерла. Гэта лік нашай новай надзеі, наша новая Амерыка. Амелия? Моя мать, мабыць, і памерла, но я тут. А ты, Сэм? Ты тут таксама. Вы ўжо 10 гадоў не бачылі адзін аднаго, так ли? І за ўвесь гэты час яна не пастарала ні на дзень. Ён ведае, чаму. Маё цела ўсё яшчэ на пляжы. Я не старэю. Но ты стараешься. Ты выглядаешь добра. Тогда ты серьезно наконт воссоединения всех и вся? Хтосьці павінен быць паспяховым, Сэм. Хтосьці павінен несці яе наследство. Саманта Америка Стрэнд, наш новый президент. Новый пачаток для наших людей, для нашей нации. Под лідерством Амелії мы зноў пабудуем USA, аб'яднаныя гарады Амерыкі. Гэта то, як мы перабудуем нашу краіну. Но ты нам патрэбен, Сэм. Не, я з гэтым скончу. Я сышоў ад вас всех. Мы ніколі не забылі аб цябе, Сэм. Ты убег ад нас, ты нас адрэзаў. Амелія сабрала экспедыцыю найлепшых з Брыджысаў. І яны пайшлі на захад. Я вела іх наскрозь тэрыторыю Пачвар, і праз кратары мы шукалі выжыўшых.
saw him coming a mile away. Заўсёды бачылі, дзе будуць пашвары, і заўсёды іх абходзілі. We convinced community after community to join the UCA. Мы пераконвалі кам'юніці за кам'юніці да нас прыяднацца. У нас гэта заняло 3 гады, но мы поўнасцю праехалі краіну да таго боку, да Тихага акеану. Так, но ўсё было знішчана. Нашу каманду знішчылі, а Амелію захапілі. Захапілі? Мяне не трымаюць за кратамі або штось такое. Мне дазволена хадзіць па іх гораду і размаўляць з кім я хачу, но я не магу пакідаць горад. Яны хацяць быць незалежнымі ад UCA, ад Амерыкі. Хто гэта? Гэта сепаратісты ваенныя, хомо... Што-то там? Я чуў пра іх. Ходзяць па гарадам, забіваюць людзей, залішаюць адні кратары. Так, і для іх няма ніякіх меж. Яны нават спецыяльна выбухі робяць. Яны экстрэмісты, як дэманы. І яны дэцэнтралізаваны. Ніхто імі не кіруе. Я ведаю, што не все разделяют наше видение будучыні, но калі мы, як амерыканцы, зноў не аб'яднаемся, чалавечества не выжыве. Я прасоўвала паведомленне моей маці всем, но не все пагадзілись. Больш, чым некаторыя хацелі незалежнымі застацца, аднімі быць. Як ты, Сэм. Яны вераць, што Амерыка можа быць перабудована толькі моцу, толькі людзьмі, якія іх парабацяць. Вы не лепш, чым яны. Паглядзіце на гэта. Гэта не наручнікі, Сэм. Гэта сімвал нашай сувязі. Гэта тое, што нам зараз патрэбна. Не быць урознь, а всем аб'яднацца. Сэм, пайдзі на захад за Амелію і скончы яе працу. Мы пабудавалі ўжо тэрміналы, нам павінен ты, каб іх всех актываваць і аб'яднаць. Гэта Cupid. Тут запісаны все пратаколы, каб інтэграваць тэрмінал у нашу сеть. І калі ты дойдзеш да Эджнот горада, знайдзі Амелію і паверні яе дадому. Пасля гэтага я стану прэзідэнткай і буду працягваць місію нашай маці. Гэта мэта Бріджеса. Гэта наш крок наперад. Я цяпер проста Сэм Портэд Бріджес. Я з вамі ніколі не буду працаваць. Пачакай. Бачце, у мяне зноў чамусь вырубіўся інтэрнэт. Я прабачаюсь. Вельмі. Но я адразу паставіла на паузу, так што мы нічога не прапусцілі. Ён вось тут зараз ей адкажа, што бачыш, як быццам мяне тут зараз няма, таксама як заўсёды. Карацей, мы ім адказалі. Сэм ім адказаў. Адмовіў. Пачакай, спынісь. Паслухай. Ты патрэбен Амерыкі. Вы оба патрэбны.
Don't act surprised when it all comes Калі apart if you try мы, to do it again. калі мы Round and весь round свет it goes. сувязалі, Connect, reconnect, it's і not гэта не that спыніла simple. войны. All right, Sam. Just take it easy. I get it. Связацца, перасвязацца. Гэта нічога не зменіць. Ладно, давай ты просто We all адпачнеш. need our sleep. Leave it too long Добрая and you're ідея. liable to reconnect with the other side. The necessary maintenance has been completed. Various adjustments and fine-tuning for your benefit. You can use it again. Мы пераналадзілі гэту бібі, ты можаш For выкарыстоўваць once, it would seem that яго dooms зноў and BBs або яе. are a good combination. Гэта выключэнне, но ў вашым кейсе дум з здольнасці бібі гэта добрая камбінацыя. Або, магчыма, вы проста падабаецеся адзін аднаму. Тут нічога не адбылося. Я адразу на паузу паставіла, так што... Так што мы нічога не прапусцілі. Sam. Сэм? Listen. Паслухай. You are Sam Strand. Ты Сэм Стрэнд. Not Не, anymore. больш не. My name is Sam Porter Bridges. Мяне зваць Сэм Портер Брыджес. It's a funny word, Strand. A strand is part of rope or bond. Дзіўнае слова стрэнд. Well, stranded Стрэнд гэта means being washed up on the частка shore. сувязі або рокі, And being stranded хаця стрэндед is when гэта you can't go home. быць выбітым на пляж або Strandedness немагчымасць павярнуцца дадому. here on the shore of the Я Pacific. зараз як быццам вымыта на пляж тут на берегу Тихого океана. Thousands of miles away. У тысячи But our міль. bond still holds. Но наша сувязь ўсё яшчэ трымаецца. You're free, but we're still connected. Ты свабоден, но мы ўсё яшчэ Don't tell me we're аб'яднаны. not. Паяднаны. Не гавары, што гэта не так. Come back, Sam. Павярнісь, Сэм. I'll be waiting for you. Я буду чакаць цябе. Wait! Пачакай. Good morning, Sam. Добры ранак, Сэм. Добрага ранку. Sam, this is Di Hardman. Сэм, гэта Дай You're out Хартман. like a log. Must Ты have been спаў beat. як палена. Private rooms come with all the basic amenities. Shower, toilet, etc. Drop in when you need to rest. Inspect your gear, review info, or whatever else. If you have any questions, feel free to ask our staff. But before you do, why not check things out for yourself? See how Bridges operates these days.
Угу. Короче, приглядзісь тут, што як працуе. Тэрмінал. Вось гэта ўсё. Ну, з гэтымі выбіваннямі я прапаную зараз зрабіць невялікі перапынак. Мабыць, яно тут пройдзе, а калі яно яшчэ раз выб'е, то гэта будзе не так уж дрэнна. Таму што мы не будзем пасярод кат-сцэны. Вось. Ну і мне патрэбен зараз невялікі перапынак, хвілін 5. Вось. Калі вы ўсё яшчэ тут, дзякуй вялікі. Калі не, то не. Ой, дарэчы, зраблю шатаут. Вось. Дзякуй вялікі за рэйд. Всё, ідём на перапынак. Будзеце глядзець пакуль на Сэма. Цудоўна, когда мне не трэба. Трансляцыя працуе цудоўна, нічога не перабіваецца, калі у нас перапынак. Калі кат-сцэна, усё. Інтэрнэт такой, трэба вырубацца. Ну ладно, і так ужо гэта ўсё трэба будзе склеіваць. Эй. Ладно. Мы можем выкарыстаць туалет, сидя або стоя, выкарыстаць душ, паглядзець на зброю. Hey there. Believe we've met. I oversee delivery operations Вітаю, as well as ми maintenance and бачились. repairs. Nice to have you on board. Я I'm працюю Mama.
in case I didn't Меня mention зовут it мама, before. и я Those працюю there над are strands, not just used for доставками packing, by the і way, увогуле but for над identification too. Take a closer look and еквіпментом. you'll see. See the red there? That's your blood. Чырвоная на гэтай верёўкі, гэта твая кроў. Дзякую. Sam, this is Сэм, Deadman. гэта Дэдман. I calibrated your BB based on physiological data we collected from you Я earlier. скалібраваў бібі на твои біялагічныя даныя, які мы тады After you take it сабралі. out for a spin, we can check if you're in sync and tweak the BB sensitivity as needed. Калі вы паспрабуеце пайсці з ім у гэтае поле, вітаю, Мэндрейк, то мы яшчэ яго дакалібруем. Сув Бібі, супакоіць Бібі. You okay? Усё добра? Бібі выглядае шчаслівым. Окей. This case will remove any chiral matter still clinging to your suit. Speaking of suits, blue is for delivery personnel, red for medical, orange for corpse disposal, and black for security. Гэтая вітрына, яна дэзінфікуе касцюм. Вось. І ў іх є па колерам як это? Кады. То бок аранжавы, што мы бачылі, гэта для тых, хто пазбаўляецца ад трупаў, чырвоны гэтыя лекары, сіні, як мы, гэта кур'еры. Вось так вось. О, можна змяніць колер. А чорныя гэта... не колер. Мы можам дадаць проста акуляры. І лінзы іншыя зрабіць. Ну, напрыклад. Окуляры змянілі колер. Сходзім у туалет. Чаму бы і не? Sam Hartman here. Сэм Хартман тут. To uncovering the secrets of the beaches and the Death Stranding. Я даследую таємниці пляжей і Death Stranding. Так само і здольності Думс. A certain amount of chiral matter is flushed from your system. Chiral matter can adversely affect hormone secretion and nervous function. There's a correlation between exposure and the development of phobias, as well as, in extreme cases, violent and suicidal impulses. Chiralium contamination has even been postulated as a trigger for the onset of dooms. Allow me to collect a sample of your excretions for my studies. They provide a non-invasive means to monitor your exposure to chiralium and your overall health. Карацей, нам тут вучоны аб'ясніў, зараз памыем рукі, што з нашымі фекаліямі выходзяць таксама хіральныя часціцы, якія мы хватаем на паветры, ну, не з паветра, ну, калі мы вось ходзім па дастаўкам, вось, і ён зараз папрасіў яшчэ нашых, не пытайся мяне, што тут адбываецца, і ён запрасіў, вітаю, Рэйвен, запрасіў каб мы дазволілі яму збіраць абразцы нашага біяматэрыялу, вось, но ён аб'ясніў, што рукі ён мыць не хоча. Но я магу поўнасцю ў душ схадзіць. Так што мы будзем тады поўнасцю ў душ хадзіць пасля туалета. Вось. Зерно акуратна фекалій. Так.
тут ужо гадзіну, пачатак прайшлі, мне здаецца. Вось. Ну і вучоны нам яшчэ расказаў пра тое, што гэта частачкі хіралію арганізма ўплываюць на ўзровень гармонаў, і нават іх яны якосьці павязаны з здольнасцямі думс. Расцягиваю спину, дзякуй. І вось гэта ўсё. Ой, ён мне падмігнуў. Як-то так. Ну што, без энергетыка жыццё не тое. І што, дарэчы, частичкі хіралія арганізмы таксама зменяць узровень гармонаў і ўплываюць на фобіі, напрыклад. То бок людзі, калі выходзяць у гэтай экспедыцыі, больш фобіям падвержаны сваім жа. Ну што, тэрмінал? With that terminal there, you can browse the bridge's database, which has info on a range of subjects. You don't have clearance for everything, but there's still plenty you might find informative. Тут у тэрмінале много інфармацыі, можна пачытаць куча всего. Падказкі для геймплея, кіраванне, як што рабіць, дзякую. Музыкальны плеер. Музыку тут можна атрымліваць, калі мы завершаем спецыяльныя дастаўкі. Я не чую нічога, ну ладно. Дадзеныя, логі. Ну вось, гэта мы калі ходзім, гэта все нашы паведомленні. Дуже падабаецца кантраст, калі пасля горы палёў заходзіш у гарады, робіцца зусім кайфова. Ну так, і музыка тут кайфовая. Так. Там можа рэжым стрімера абразае музыку. Тут няма рэжыма стрімера. Ну што? Тут няма ніякіх замоў, і дадзеных таксама няма. Окей. Трэба было вам уключить музыку и пойти. Так, ну мы тут все уже поглядели. Тын-тын. Well, have you had a chance to think it over? Chock full of chiralium, but... Что? Press F? Да не, и все онлайн. Не ведаю, чому Press F. Ты маєш на увазі, щоб зараз канал забанять? Не забанять. Все добре буде. Просто зам'ютить стрім і все. Тут Die Hardman нам дае вось гэты Cupid, якой ён паясняе, што много частычак хіраліі ў яго, но для людзей, як мы, з здольнасцямі Думс, гэта можна насіць. Это ўсё, што тебе патрэба, каб зноў аб'яднаць свет, каб зрабіць нас цэлымі. Мне ўсё роўна. Я не хачу нічога аб'яднаць або рабіць вашы узлы. Но я зараблю гэта толькі, каб дапамочь Амеліі.
Я просто спужалась, потому что у меня пропадал интернет много раз. Listen up, Sam. Послухай, Terminals Сэм. Amelie's people built in the towns and cities they passed through on their journey west are called knots. Термінали, які будувала Амелія і її команда на своєму шляху, ми називаємо їх узли. Right now, it's only capable Структура of зараз transmitting в voice офлайні. communications, sometimes wired, sometimes wireless, and a small amount of data. Зараз ми можемо тільки голосову связь, тобто я не працюю як радіо, So, і unless the немного necessary дадених data так само stored on передавати. site, our chirograms won't show up. Emily and the other Bridges members you've seen around the place are grams generated with local data. In case you didn't know. Anyway, all you've got to do is find the knot, connect your Cupid, and bring Chiral Communications online. Once you connect it to the terminal, you'll be able to initiate zero-time massive data transmission with the UCA network. And just like that, you'll reconnect us not only to each other, but to our past. Калі мы аб'яднаем тэрмінал, мы не толькі аб'яднаемся паміж імі, но мы яшчэ аб'яднаемся з мінулым. Мы ініцыюем якосці зіра дата поток. Гэта будзе як павяртаць дыназаўраў з ископаемых. All the wisdom and knowledge we lost since the Death Stranding will be ours again. Все веды чалавечства будуць зноў нашымі. І гэта тое, як мы з гэтым справімся. Once you establish Chiral З гэтай Communication, катастрофай. generating grams won't be an issue. You'll also be able to use Chiral printers. Калі ты наладзіш сувязь, то грамы будуць генерироваться, і таксама 3D принтер тебе будзе доступен. Акрамя арыгінальнага або таго, гэта ўсё бездушнае будзе. Праўда, пагэтаму нам і патрэбны портэры, як ты. We'll need men in the middle. No rest for the wicked, huh? Перад тым, як мы зробімся цэлымі, нам павінен чалавек у сярэдзіне, якой усё гэта зробіць. Yeah, well, idle hands and all that. We'll give you the details at the dispatch terminal. Make sure you check it upstairs. Drop screening up Все there, too. деталі у тэрмінале наверху. These shoes look like they've done some serious miles. Shall I... Твой абутак выглядае, як быццам ты многа ў іх прайшоў. Мабыць, іх замяніць? Пачакай, я хачу, каб ты кое-што праверыў. How do you mean? Мая кроў рэагуе з гэтымі пачварамі. Што ты маеш на ўвазе рэагуе? Не ведаю, ты ж браў маю кроў. Сам мне распавядзі. Окей, пагляджу. Прабач, Ліса. Не хвалюйся. Я буду клопотіцца аб ім, абяцаю. Бібі? Ты мяне чуеш? Чуеш, гэта тата. Возьмите замову у терминале Капитолия.
Сэм, гэта Дай Your current Хартман. objective is to extend the chiral network from here to Ну, твоя Portland мэта City. гэта I don't think you can make a beeline працягнуць straight for it. хіральную Signal сеть won't carry that far. адсюль до To cover the Эджинот distance, Сити. we need to utilize knots. Ну, Think то of же it like самое, что tying мы, ropes нам уже together to make a объяснили. longer rope. The first of Трэба these knots падключыць is the узлы, bridge's гэта station. як Go бы ahead сам and узлы take the вялікай order. вяроўкі. Deliver whatever they need and connect the Cupid. Знайдзі тэрміналы, даставь, што ім трэба і падлучы іх. Замовы для Сэма. Маленькія лекі. Sam, order summaries may contain information critical to your success. Make sure to review them before getting underway. Тут є умови різні. Окей. Ой. Так. Джордж Баттон. Вейстейшн, якая на заході від столиці. Деталі. Треба донести контейнер з меншим пошкодженням менш, ніж 50%. Бок тут клопотиться об стані. Оксітоцин. Сапліменти, які допомагають мозгу з оксітоцином і іншими гормонами. Добре полегчає симптоми, які полегчає симптоми від персональних контактів, таких як стрес і отсутность интимности. Ну, не интимности, а просто добрых адносин з іншими. І мені дадуть 4 лестницы и 1 якорь для скалолазания. Ну что, берем. На спине кудись її виложить, нести руками або просто. Ну, давайте на спине. Sam, we've supplied you with some rope and a ladder Ну, for this ось. run. Веревка They и should help with the лестница. steeper inclines, and the ladder Допомогут will also тебе. be a halfway decent bridge if you need to cross a river. Right now, I figured you're Лазить thinking наверх about how або you wanna пересечь handle this реку. order. Сам думаешь, что тебе потребно. Ну, возьмем их минимум 1 лестницу. Або 2. А коли мне больше не потребно? Ну ладно. И якорь хай буде. Все, выходим. Order assigned. Повернуться у покой. Beginning scan. Have a pleasant journey. Ура! Идем далее. Sam, triple checked your loadout, I take it? Хат. Окей. Thanks.
Ви що тут робите? Окей. О, у мене нові боти, до речі, ще є. Єсть. Have a pleasant journey. Sam, see that sign someone left over there? You can leave some of your own if you'd like. Messages, warnings, words of encouragement, whatever comes to mind. Угу. Можна самой свій знак зробити. Happy, not happy, устали. Можна використовувати, не використовувати, безпечно. Руб, самурай. Ой, Half-Life, лямбда. На самурая поставим. Киберпук. Я пойду весь так. Sam, even the best porters have been. Я 5 хвилин навіть не пройшла. But you're better than the best. You've got what it takes to finish what they started. If you come across any abandoned shipments, consider taking them to their intended destination. It's easier than you might think. See, all our packages are tagged with Bridges IDs for easy tracking. And your Odra deck is equipped with a scanner which might detect said IDs. Which is a roundabout way of saying that that thing on your shoulder can help you locate mislaid shipments. Короче, я могу зараз собрать вось гэтыя вось все посылки и отнести их сюда у гэты город, потому что их сюда не донесли. Это все страченные. Ну, я, мабуть, коли буду сюди повертатися, это все соберу. Ну, это все вот сюда треба одразу отнести. А у меня и так уже полный рюкзак. Не хочу. Все еще не могу подбирать. Окей. Так, что это? Поштовная скриня. Почекайте. Бо я можу зараз зробити. Добре. Окей. Feel free to submit it here for processing. It'll be safe and secure until another porter comes along to finish the job. Even if it has to pass through a dozen more hands before it arrives, you can rest easy knowing you did your part. О, добре. Я думала, нам треба буде зараз туди повертатися, у город. Тобто ми залишаємо доставку на іншого гульця.
І таким чином яно повернеться туди, куди треба. Your private locker can be used to store cargo and the like. І тут можна так само хранити речі. Ой, давайте сюди 2 лестниці положим. Ось так ось. Ну, ліпій же. Лайк. Ну, тоді тут ще позбираємо зараз речі. Ой. Давайте тогда... Ой, я не хотела. Так, ладно. Так. Так, так. Все добре. Ну, нам на самом деле худший навык уже добегши до города, ну ладно. Все. Где там гэта пачтовая скрыня? Угу. О, добре. І ГТ. Доставились.
О, тут нават написано, што гэта дыскавая медыа рэч. Ну, то бок, мабыць, кіно там на блюрэйчыках або дадзеныя. Sam, if you come up against a sheer cliff or a steep slope, don't forget about the ladder we issued you. Be sure to try it out. Я памятаю. I'd be interested to see what uses a seasoned pro like you might find for it. Так. Там дождь. Дождь гэта дрэнна. О, боже, хна. Ладно. Тут подсказка, что тут можно поставить лестницу. Окей. Пункт. Не, ладно. Мы никуда не спешим, повернемся, сдадим это. Потом снова. Дождь. Sam, remember that prolonged exposure to timefall damages cargo containers. Ага, дождь пошкодживает груз. Окей. Окей.
Я там якось ранг тримала. Окей. Ой, дощ сюди аж уже підійшов. Угу. Так, раніше він там був. Починався, не тут. Угу. Мы отсоединились от интернета, от хиральной сети. Окей. Тыц. Амаль пришли. Не. Угу. Too close. Близко уже. God damn it. Боже,
Мені здається, ми тут пройдемо. Чип пам'яті, цікаво. Ладно, зараз дадим і поглядим, що там за чип. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. Thank you. Дякую. We've all been feeling the loss of Central Knot City. Ми всі добре на себе відчуваємо після того, як ми стратили центральний город. The oxytocin will take the edge off, and that'll be a big help. Won't be long before we're back on Окситоцин нам там вельми допоможе. Дай-ка погляжу. This is great. Thank you again. Добре. Yeah, everything looks to be Дякую in good ще order. раз. And soon our way station will be Все в joyful. доброму стані. І хутка наша станція так само будь у доброму стані. Будуємо мости. You're with the second team, right? Where are the others? А ти ж з іншої тіми, де інші померли? No way. That one blast got them all. Той один вибух їх всіх забив? І що, ти тепер один? Delivery, that'd be one thing. Porters come through from time to time, but the second team was meant to bring the Cupid. They were going to connect us up. Друга тіма повинна була принести сюди Купід, і вони повинні були нас об'єднати. 3 годи ми їх чекали, 3 годи. І вони нам одного хлопця просто прислали. Лайно. I've got the Cupid. Скажи, що ти більше, чим просто окситоцин нам принес. Я принес Купід. Так це правда? Ну тоді ти відказ на наші мольби. Чого ти чекаєш? Давай, об'єднай нас, приєднай нас до сети. Новая... Как это? Новая нить добавлена. Waystation West приєдналась до UCA. Ви зараз можете будувати ось гэты паштоўныя скрыні. І новыя опцыі дадались до гэтых тэрміналаў. Калі гэта зона цяпер прыядналась да сеціва, і вы можете цяпер бачыць структуру іншых гульцоў, якія яны пабудавалі. Connection to Capital Knot City confirmed. It's really happening. Яны пацвярдзілі сувязь з намі, з капіталей. Гэта наконец You're headed west, right? Gonna be a lot of people happy to see you. здарылась. Guess you'll keep on until you hit the coast, huh?
Спадзяюсь, много людзей будуць рады цябе бачыць. У цябе яшчэ вялікі шлях наперадзе. Эмілія далі цябе чакае. Я ніколі яе не бачыў, толькі бачыў яе паведомленне. Ну, або цябе... Абережна карці будь, там много дрэнных людзей таксама. Дзякуй, Сэм. Ты звязал іх зараз з намі з сталіцай. It's on the shore of a crater lake that formed after the first void out. Your objective is to link up Port and Capital Knot. But to do that, you'll need to utilize our facilities as additional waypoints. They'll be essential for establishing a stable connection. Given the distance we need to cover, we're looking at using a distribution center and a power station, as to which you should head for first. Start with the distro center. We've got some cargo that needs delivering anyway. Check the nearby delivery terminal to pick it up. Зразумела, перед тым як нам аб'яднаць наступны горад, нам трэба спачатку у распределительны цэнтр трапіць іх, і потым у ветравую станцыю, і потым толькі у горад. Так, ну давайте тады... Зараз нас навучаюць, як нам рабіць эквіпмент, рэчы, які нам патрэбны. Давайте я вось гэта здам, а то мяне гэта напружае немного. Delivering cargo. Так, стварэнне рэчэй. Sam, you can use that PCC to build a post box. З дапамогай PCC мы можам будаваць структуры, но гэта выкарыстае хіральную сеть і заб'е поток немного. То бок нельга будаваць бясконца. І тое, што вы будуеце, можна, ім гэтым можна будзе шэріцца з іншымі гульцамі. Ну, давайте один возьмем. О, у меня еще 2 веревки есть, 1 лестница, это и боты сменные. Окей. Пошлите. Можно поделиться зброей и эквипментом. Можно с іншими гульцами меняться рэчами. Ну-ка, поглядим. О, вось тут люди залишили. Ай, рэчы, карго. Ну, просто груз. Веревка. Еще одна веревка. Лесвица. Тоже рэч, як PCA, з якой будуецца штосьці. Это все у столицу зноў дастаўкі. Окей. Ну, пойдем тогда далей.
Вось мне цікава, што гэта за рэч. Weapons restrictions lifted. Поднять. Чип успамінаў. If you stumble across any Успаміны memory chips on the абмілнулым. road, be sure to submit them via the nearest terminal. There's no telling what kind of rare and valuable data they might contain. You're sure to make someone very, very happy with your contribution. Name's Sam. О, і мы можам паглядзець. Не можам. Трэба отнести ў тэрмінал і потым толькі, ну ладно. Так, на што ідём? Дзесьці тут павінен быць distribution центр. А, трэба взяць сюда гэтую доставку. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Так, ну спачатку падзелімся дадзенымі. Oh, this will be right at home in my collection. Гэта якраз для моей колекцыі будзе. Дадзены былі восстановленыя. Можна паглядзець будзе ў менюшкі, што тут. Ну-ка. Metal Gear. Frame Arms. Гэта серія арыгінальных пластикавых фігурак роботаў, созданая Kotobukiya. Гэта адзін з галоўных японскіх вырабнікоў пластикавых мадэлей. У кожнага робота адна і тая ж базавая архітэктура іх формы з рознымі внешнімі часткамі, якія прыяднаюцца, каб создаць індывідуальнага механоіда. Заб'яко белый тыгр, фігурка белага тыгра. Гэта рэдкая рэч мастацтва, якое было заснавана на адном з дызайнаў Йоджи Шинкавы. Гэта арт-дызайнер Metal Gear і гэтай гульні. Першый выйшаў у свет... першая першая гісторыя пра гэтых Frame Arms'аў, серыял выйшаў пра них, што ли. Захапіў сэрца многіх людзей, і фан-база, карацей, вялікая у гэтых рэчэй. Окей. Цікава. Ну што, возьмем наступны. Давайте возьмем вось гэта, пабудаваць паштоўную гэтую коробку. Ён у меня ёсць. У меня ёсць. Всё. Sam, assuming you've got your PCC in order, head to the site I designated and build that postbox, would you? You should have no trouble finding it if you check your map and compass from time to time. Ну, гэта зараз яшчэ такі туторыяльныя місіі. Ой, там дождь. О, ну нічого.
Смола. Будь маленький, плиз. Коли ласка. Боже мой, ну ладно. Sam, I see you've arrived at the designated site. Good. When you're ready to proceed, activate your PCC. Печатаем. Good work, Sam. That's a fine compose box. If you access it and select Share Locker, you can share cargo and equipment with your fellow porters. Follow the ladder and the climbing anchor, and I'm sure someone will eventually come along who could use it. If you've got enough supplies, why not leave some behind? Do right by others, they'll do right by you. Угу. Ох, это чья-то лестница. Хтось тут ее поставил? І я зараз по їй пройду. Хе-хе. Thanks for the help. Лайкнем. Ку-ку. Ей. Beginning dancing. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Повертаем скраченный груз. Delivering cargo. I'm so glad you're here. Gotta say, you truly are incredible. All right then. Thanks for everything.
Так, а што мне з гэтым рабіць? Вось гэтай. Ну, пакуль тады оставлю сюды. Выложу. И возьмем новый заказ. По сюжете доставьте 6 контейнеров редких материалов. Треба их всех 6 доставить. Угу. Окей. Беру. Ну, я думаю, добра одна лесвіца, один гэтай верёўка. Угу. Ну, просто по раке пойдем. Weapons restrictions lifted. Смола, ботинки, боти якісь. Угу. Это ворожая рэч. Окей. Гэта ворагі. У меня нема зброі. У меня нема зброі. А можно взять? Не, нельзя. Окей. Бежим. Бандиты, отчепитесь от меня. Вось конец их территории, мне сдается. Я что такая подхожу, а что это? Что это за кветочка? Угу. Вы бежите, бежите. Туда вам и дорога.
Мулы. Even they know better than to mess with BTs. Добре, што пайшоў дождж, нават яны не хацяць звязвацца за BT. Я думаю, прайсці вось так вось, но магчыма ещё можна вось тут вось. Ну, пошлите так. Я не ведаю чаму, но мне здаецца, што побач з вадой не павінна быць ворагаў. Я не ведаю, чаму я так думаю. Калі што, на іншых бераг перайдзём і там пойдзем. Дождь тут материалы уже разбурил. О, я бачу будинок, який нам треба. Ну, мне здається, мы их обошли. Они вот там вот были, так, справа. Добре, что я пошла по этой реке. Нет, не добро. А нет, добро. Або не. Ладно, не. Я помилялась. Так само зараз. Блин, я на этот там. Ладно, раз уж пошли. А, не. Добро, что я перешла. Окей. Так, все, я вспомнила кнопки. Ну, я тут... Ладно, я бачу. Угу. Питання, ён побач з водою або ні? Бачу. План такі, гэтага абыходзім. Я бачыла, вось тут яшчэ адзін є. Не. Твою ж. Это стелс. Что? Не зараз.
Что-то не так, Сэм? Kid doesn't look so hot. Не ведаю з немовляткам штосьці не тое. Не хвалюйся. Дайдзі да дыстрыб'юцыйнага цэнтра, і мы яго пачынім. А, все, аллилуйя, все, гэта быў канец. Пашвар больше не будзе. Я думала, што я зараз уткнусь яшчэ. When the strain on your BB exceeds sustainable levels, it triggers the production of harmful compounds, and the body, in essence, begins to attack itself. It's called autotoxemia. If your BB's not performing to spec, drop by your private room and see if the incubator helps. Калі мы перанапружваем бібі, то яго цела пачынае само сябе разбураць. Гэта называецца аўтатаксемія. Вось, і трэба павярнуцца да базы, каб тут яго пераналадзілі. Мотоцикл, но ён разряженный. А, я не могу покуль им скористаться. Сэм? Гэта зламаны мотоцикл. Яму трэба генератор, каб яго зарадзіць. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Decontaminating suit. Rest is advised. Деконтаминуем костюм. Почекайте. Окей. Угу, доставить. Мне расповели с Вейстейшена про тебя. Сэм Бриджес, другая экспедиция. Хлопец, який у одиночку підключає хіральну сувість. Ну, дякую, все добре. Магчыма, прайшоў праз BT, каб гэта даставіць. Яны не жартавалі, ты сапраўды легенда. Ну так, вы бачили, як я бегала просто? Медаль мне. Коли ласка. Угу. Ну, добренько. За 15 хвилин донесли. Угу. Час настал. Подключи, коли ласка, нас до сети. Окей. Короче, мы курьер и интернет-провайдер. Вось бы мне кто-то такой интернет подключил.
Sam, as always. Сам, як заўсёды, дзякую за тое, што падключаеш больш людзей да UCA. Чым больш вы падключаеце facilities, будынкаў, тым больш функцыяналу вам будзе даступна. Напрыклад, здольнасць фабрыкаваць не толькі рэчы, но і зброю з дапамогай тэрміналаў дастаўкі. Чым больш вы будзеце падключаць, тым больш арсенала вам будзе даступна. Ну і гэтак далей. Атрыманыя новыя дадзеныя інтэрв'ю, мулы і іх сістэмы дронаў, Bridge Babies, вось гэтыя немаўляткі маставыя, і Timefall, часавы дождж. Новыя фічы былі дадзены да вашага персанальнага кафа, пошта і дадзеныя. Новая опцыя была дадзена да тэрмінала дастаўкі Recycle, перапрацоўка. О, тут хтосьці ставіў гэтыя знакі, што абярэжна. Там бачна, справа зверху чырвоная, абярэжна, пачвары. Дзякую, ребята. Ай. Зона падключена да сеці. Вы бачыце паметкі іншых гульцоў. Так. Все, мы падключены да сістэмы, і з гэтымі матэрыяламі мы можам печатаць рэчы, якія вам патрэбны. Мы павяртаем доўг, так што рабі, што трэба. Добра, цэнтр дыстрыбуцыі цяпер у сеці. Сэм, калі ласка, ідзі ў сваю комнату і падключы Бібі да інкубатара. Окей. Іншая кнопка, прабачце. Дедмен, ти тут? Допомога треба. Так, Сэм, підключи його до інкубатора. It's in. Good. A temporary excessive stress. Easily addressed if we return it to its mother's womb. Mother? У його просто стрес, ми повинні повернути його до до його матері. Так, до його мертвої матері. Його connect yourself to a BB, granting you the ability to sense BTs. Карацей, бібі гэта дзеці, якія былі нараджаны ад памерлых мацярей, у якіх уже мозг помер, но цела яшчэ працуе. Яго трэба павярнуць да да яго мацері. Яны павінны падключацца да мацері, каб добра працаваць. Гэты струк, ён сімулюе утробу, но карацей, ён сімулюе мову утробы, но гэта як бы абман бібі. Іх трэба вось синхронізаваць з мацер'ю і рэканфігаваць вось. І такім чынам ты бачыш пачвар, то бок пачвары гэта з таго света душы, і таму бібі можа іх бачыць, і калі мы падключаемся да яго мозгу, нашы мозгі синхронізуюцца, і мы бачым такім чынам пачвар, якія памерлыя людзі, як я зразумела.
Так, все, цяпер усё добра, а от этой Ксімія цяпер на вельмі маленькім узроўні. You should remember that BBs are just equipment. Так, вы павінны памятаць, што BB гэта проста інструмент, не прывязвайся да яго. A process that renders them unpredictable and prone to failure. Яны непрадказуемыя і могуць памыляцца. Has remained in service for over a year. Ні адзін з BB не выжываў больш года пасля таго, як іх дасталі з утробы. Магчыма, нават ён тваю экспедыцыю не выцягне. А є спосаб, каб ён выжыў? Ты павінен зразумець, мы многа пра іх не ведаем. Як мы расшыраем хіральную сеть і больш дадзеных у нас будзе, мабыць, мы адказы штосьці прыдумаем. І ты запытаў, чаму пашвары рэагуюць на тваю кроў. Мы над гэтым працуем, хутка результаты будуць. Ну пакуль адпачні. Вы з Бібі вельмі стаміліся. Дабранач, Сэм. Жах, так, жах. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Sam? Can you see me? Ты мяне бачыш? How are things over there? Як у тебе справы? Still not under guard. Меня все еще не охраняют. Все еще не приковали, но я все еще не могу уйти, збегчы. Но калі ты працягнеш рабіць сувязі, калі ты до мяне дойдзеш, мы можем павярнуцца дадому. Дзякую. Я гэта сур'ёзна. Усё плохо. Усё менш і менш людзей залішылась. Ніхто не нараджае дзяцей. Но людзі не зроблены для таго, каб жыць па-адзіночку. Яны павінны быць разам. І калі мы не зможам гэта зрабіць, мы не зможам всех аб'яднаць, тады... Гэта тое, як сказала Бріджит, выміранне. Ну же, калі мы перабудуем Амерыку, пачвары жа не сыдуць, яны ўсё яшчэ будуць тут. Мы ад іх не збегнем, но у нас будзе надзея. Я чакаю, Сэм. Чакаю цябе. Пайшлі, прыйдзі і знайдзі мяне. Вітанкі, Сэм, гэта Хартман, той навуковец, якой наш фекаль аналізуе. Чаму бы цябе не пайсці ў душ? І таксама гэта добра для маіх даследаванняў, таму што ён збірае наш біялагічны матэрыял, можна так сказаць. Ну, спачатку перад душам мы сходзім у туалет. Таму што... Добры ракурс, як заўсёды, таму што ён тут не мое рукі пасля туалета, і мы тады пасля туалета ідзем адразу ў душ. Вось, каб памыць рукі.
Сэм, гэта Хартман. Дэдман передал твой запад до меня, и я контролюю доследование по Библии. Я так само доследую то, як его материалы влияют на Биби. Но пока результатов нема. Ты так само і репатріант адначасова, тому у меня оптимизм є наконт гэтага. Вось. Возьми гэты абразец з сабой. Паспрабуй выкарыстаць гэта на BT, на гэтых пачвар. Хто ведае. Магчыма, штосьці здарыцца? It is only by recovering these materials that we can unearth the knowledge of the past. Not just the Death Stranding, but also the mystery of your body's unique properties and even our doom's affliction. Караці, даследуя гэта, мы будзем адчыняць таямніцы, што такое Думс, што такое BT, і вось гэта ўсё. Я не хочу перабудаваць Амерыку, я просто хочу даведацца, што здарылася у мінулым. After you make your connections and nothing happens, then what? I said, then what? Ну, сам зараз запытаў, а пасля што тады будзеш рабіць? Но ён, кажуся, адключыўся. Sam, sorry to bother you while you're taking a break, but I figured you'd want to hear this. Сэр, прабач, што турбую цябе, но ты павінен гэта пачуць. Мы атрымалі паведомленне для цябе, я бы сам паглядзеў, но гэта ад тваіх кліентаў. Можаш паглядзець, елі там інфармацыя полезная. There's something else I'd like to share with you. With the Cairo network, we now have the power to reclaim our past. Data once thought lost forever from every corner of America can be pieced back together from fragmented records. Our archives are still a work in progress, of course. But as we expand the network and integrate more way stations and cities, we'll be able to recover more. І чым больш гарадоў і чым больш мы расширяем сеть, тым больш ведам з гэтых мясцін. Яны гэта ўсё дадаюць у архіў і дадзеныя мінулых экспедыцый. Караці, много полезных дадзеных можна пачытаць. Ну, давайте, только спачатку мы п'ём энергетыкі, які не Monster Energy. Архивы. Пошта. Бенджамін Хэнкок. Прабач, Сэм, дрэнныя навіны. О, пра гэты матацыкл, якой мы бачылі. Яго трэба зарядзіць, каб выкарыстоўваць. Но гэта трэба зрабіць только один раз. Ну, карацей, як батарею просто под гэта падчапіць. Без курьеров вся система развалится, нават весь свет развалится. Раней у нас был свой курьер, Джордж Баттон. Но зараз яго не выцягнеш на дастаўку.
Ён жалуецца пра ўсё. Яму не хапае Оксі. Заўсёды, карацей, штосьці адгаварваецца ён. Ён губляе палову гэтых рэчэй, калі ён робіць дастаўкі. Ну, карацей, у нас зараз мала матэрыялаў. Калі што, нам яны патрэбны, карацей. Окей. Джордж Баттон. З той станцыі. Ой, спасибо, ты наш ратаўнік. Ой, круто, што тут час і дату гэтую паказвае. Ну год не, таму што гэта будучыня, но ўсё роўна. Цікава. У гэтых усё добра, мы ім даставілі аксітацыны, яны такі вау, жыццё зноў кайф. Но ўсё роўна 3 года ізаляцыі і адзіночыства зменяць усіх. Спачатку, калі мы сюды прыбылі, мы рабілі знакі для іншых кур'ераў і гэтак далей. Но пасля гадоў некаторыя сталі баяцца выходзіць наружу. І калі цэнтральны горад выбухнуў, я сказаў, што гэта ўсё, гэта канец Амерыкі. І все гэта таксама думалі. І наш настрой быў проста жудасны. А потом ты прыйшоў. Я ведаю, што ты думаеш спачатку, што гэта проста аксітацын гаворыць, но гэта не тое. Ну, не ўсё, як мінімум. Ты даў нам проблеск надзеі, промень надзеі, і мы спадзяемся... А проблеск надзеі, промень надзеі, якой нам быў патрэбен, калі ты нас падключыў да сеці. Мы павярнуліся ў гульню, думаем зноў рабіць знакі. Я нічога ўвогуле не думаю. Вітаю, Люся. Працягвай не думаць нічога. І нават вежы абзорныя таксама. Вежы для агляду мясцівасці. Мы нават будзем адчыняць новыя маршруты для дастаўкі. Прыпомні мои словы. Но ўсё яшчэ немного страшна выходзіць. Там жые гэтыя мулы і біці, пачвары. Мы вельмі пужаемся, калі бачым аднаго з іх, і ўсе нашы рэчы кідаем і бяжым. Частка мяне ўсё яшчэ хвалюецца, што мы не зможам працягваць. Но для гэтага ты нам і патрэбен, Сэм. Ты нічога не баішся, так? Так што ідзі і пакажы, як нам трэба гэта ўсё рабіць. Окей. Дадзенае інтэрв'ю. Мулы і сіндром дронаў. Ад Дай Хардмана. Ён гэта напісаў 2 гады таму у штаб-квартыры. Я хутенька прачытаю, скажу, што тут было. Перад гэтым катаклізмам Death Stranding
тут он так называется, весь свет был автоматизован, все доставлялось с допомогой ШАИ и дронов. Но штосьці пайшло не так. Спачатку все думалі, што гэта добра, каб людзі не даставлялі, каб не была памылка чалавеческая, но потым мы пабачылі дзіўную рэч, якую назвалі сіндромам дронаў. Карацей, людзям нечага было рабіць, дэфіцыты аксітацына паўсямесныя, і таму зрабілі зноў законы, павярнулі працу для людзей якуюсьці, каб людзі таксама былі часткай гэтага працэса. Но штосьці не то здарылася. Людзі пачалі падсаджвацца на гэтыя дастаўкі, гэта назвалі сіндром залежнасці ад даставак. Ну і калі катаклізм здарыўся, то гэтая праблема далей выйшла за межы. Хмары з Хералія забаранялі летакам лётаць і дронам таксама лётаць. Гэта значыла, што мы павінны былі павярнуцца 100% на кур'ераў людзей. Падабалось нам гэта або не. Напрыканцы людзі пачалі жыць гэтымі дастаўкамі, яны былі падсаджаныя. Іх гэта паглынула, іх жаданне дастаўляць. І з часам яны ператварылись у мулаў, якіх мы ведаем сёння. Bridge Babies от Дэдмана, год таму напісана. Таксама у штаб-квартире. Меня зовут Дэдманом, потому что я знаём з памерлымі, разумееш? У нас заўсёды былі добрыя адносіны. І калі і мы многа размаўлялі, калі я працаваў у морге. І таму я зараз і працую над BB, над іх наладжваннем і даследаваннем іх, каб даведацца больш пра тых, каго з намі больш няма. Яшчэ до яго ваенныя пачалі выкарыстоўваць BB, да таго, як ён прыяднаўся. Но даследаванні ў гэтай галіне вельмі даўно пачаліся. Но ніхто на практыке гэта не выкарыстоўваў.
Проста гаворачы, што калі Бріджэс захацела выкарыстоўваць Бібі, то ўжо ўсе даследаванні былі выкананы. Трэба было проста як па мануалу прайсці і імплементаваць іх, і ўсё. Но мы нават не ведаем, як яны насамрэч працуюць. Нават не ведаем, як яны могуць бачыць пачвар, або як яны прыяднались да гэтага свету і да таго боку. Нам вельмі багата трэба вывучыць пра нашых маленькіх сяброў, но адно відавочна. Вывучэнне іх прывядзе нас да больш вялікага разумення о стрэндзінге, аб катаклізме, аб жыцці і аб самой смерці, аб сутнасці смерці. У гэтым я ўпэўнены. На сёння у мяне все. Спадзяюсь, што наступны раз штосьці новае штосьці новае будзе, карацей, новая інфа. Пабачымся. Timefall. Часавы дождж ад Хартмана 3 гады таму. Першы Timefall здарыўся, калі Death Stranding здарыўся. За все гэтыя годы мы не можам зразумець, як або чаму ён паскарае час для аб'ектаў або арганізмах, на якой ён трапляе. Або чаму пасля таго, як ён трапляе, ён ператвараецца адразу ў звычайную воду. Хтосьці з вучоных, з даследнікаў называе гэты працэс скрадзенне часу. Чаму Timefall назіраецца толькі ў вылучаных месцах? Мы ўпэўнены, што гэта павязана з канцэнтрацыяй хералія у гэтых мясцінах. Гэта проста мая інтуіцыя, но мне здаецца, што Death Stranding, мабыць, змяніў той, як мы бачым час. Не то, што гэта дрэнная рэч, но ты разумееш сам. Мы людзі нават сваю смерць не можам асмысліць. І магчымасць якогасьці месца за ёй, так? У нас є магчымасць канцэптуалізаваць будучыню і эвалюцыйная здольнасць, якая дапамагла нашай эвалюцыі як віда. Што калі Timefall гэта проста змяніў гэтую нашу здольнасць? Это новая версія яе проста. Тая, якая прывядзе нас да наступнага крока нашай эвалюцыі. Магчыма, нам не трэба будзе хавацца ў гарадах, у вузлах гарадах. Магчыма, з часам Death Stranding мы будзем бачыць і глядзець на Death Stranding як феномен, якой выратаваў наш від, а не загубіў яго. Ну так. Ой, думкі тыя яшчэ.
Я не магу дачакацца, калі мы на сваё падарожжа пойдзем, хто ведае, што нас чакае. Я не буду гэта ўсё чытаць. Я проста прагляджу зараз. Окей. Так. Там мы атрымалі сос-сігнал ад супрацоўнікаў каго-то там, якогасьці там базы. Ну што, Бібі, ты як? You okay? Зноў на тэрмінал. Заказы, замовы няма нічога. Окей. Ну, пайшліце. Гэта не тое, на што я пагадзіўся. Вы абяцалі выратаваць Бібі. Мы не можам аддаць вам вашага сына, но я гавару, гэта для найлепшага. Гаворыць якаясьці жанчына ў маске, якая мне толькі хлусіла весь гэты час. Сам, я забыў тебе кое-што распавесці. Пра ўзровень стрэса твайго Бібі і знішчыць рыскі аўтатаксімічнай атакі. Ты можаш зрабіць штосьці, калі Бібі адчувае стрэс. Пакалыхаць струк. When I hook up my BB, I see things. What kind of things? Like a face. Ну, сам распавядае штосьці не тое, што ён бачыць відэа, калі ён падключаецца да Бібі. Блітру эфект. Эфект працікання. Ты памыляешся з успамінамі Бібі за сваі. To be clear, this is before it's even born. The procedure halts its development. Ага, Бібі дастаюць з мацері на 28-й недзелі цяжарнасці. To process external stimuli. It is more than capable of encoding this information into memories, which can bleed into yours via your connection. So who's the man I saw? Someone from the medical team, maybe? Що за чоловік, якого я бачу? Магчыма, хтосьці з каманды медычнай? Твой Бібі ўжо даўно выкарыстоўваецца. Много людзей з ім было. Ну, мы ведаем, што Бібі дзесяцігоддзямі таму былі распрацованы, но мы не ведаем нічога пра іх. Карацей, ён поясніў гэта так, што Бібі ўжо што Бібі, я говорю, на 28-й недзелі цяжарнасці дастаецца з жанчыны, і яны ўжо могуць пачаць успаміны фарміраваць тады. А мне цікава, прабачце, хто любіць дзяцей, но я гэта зараз зраблю. Не?
Ладно, все. Все хорошо. Пробач. Цікаво, як яны вырашылі менавіта з гэтага актора зарысаваць галоўнага персонажа. Таму што ён пагадзіўся... Ён же тут і гуляе роль, то бок ён і актор агучкі, і актор motion capture, короче, усяго ён актор. Іх памідоры нейках. Так. Биби шейк. Што значыць пагадзіўся? Так яму і грошы за гэта заплацілі. Ён, як казаць, ён актор, якога нанялі гуляць у гэтай гульні. І плюс яшчэ там за знешнасць таксама бонусы, по-моему. Зболтаць, але не змешваць. Я таксама магу пагадзіцца, гульню са мной ніхто не будзе рабіць. А ты стань Норманом Ридусам, стань акторам, сыграй у «Ходячих». Тады пагаворым. Delivery terminal and review the list of orders. Ведаю. While you're resting, I ran some network diagnostics. Пакуль я адпачываў, я тут дыагностыку сістэм прагнаў. Хералі павредзіў наш прынтер. Мы замовілі часціны, но яны не прыйшлі нам. Магчыма, мулы гэтую дастаўку перахапілі. Трэба ў іх павярнуць нашу замову. Окей. А ты не знаешь, граў я ў «Ходячих» ці не? Ну, вот. Вось так вось. Магчыма, і граў, но не галоўную ж роль, так што... Так што вось. Іх фабрикатор же зламан. Угу. О, вось гэтае возьмем. Адразу две замовы. Mama's added a watchtower schematic to your PCC. If you don't have it on you, consider fabricating one. Іх фабрикатор не працуе. Нам далі просто адразу. Окей. Я не хочу. Мне не патрэбна столько PCC, зараз я іх сюди поверну. О, рэч для збора крысталлов. Давай-ка я тебе объясню. Яны падобныя на рукі і як быццам з золата растуць з зямлі. Ну, іх можна знайсці там, дзе дождж ідзе. Так, мы іх бачылі. Все, одна лесвица, одна веревка, один гэтый 3D принтер. Ой, гранату возьмем. Так.
Beginning scan. Have a pleasant journey. Keep on keeping on. Good morning, Sam. Всех лайкнем. Have a pleasant journey. Одно, що ти запрацюєш. Weapons restrictions. До речі, цікаво, што вось тут вось на мапе вось бачым гэты кратер. Гэта спачатку гульні. Дзе тут выбухнула? О, і гэта як вялікі адпечатак рукі. Так. А, вось. Тут была гэтай цэнтральны горад. Lifted. Калісьці даўно. Sam, chiral crystals are pretty small and can be difficult to spot with the naked eye. Кристаллы маленькие, их тяжно. If you want to survey a wider area, though, you might consider building a watchtower and relying on its sensors. Ну все, я знайшла. Ну, зараз яшчэ тут соберем. Заберем. Угу. Так, все, я собрала. А что за скруток такі? Якой скруток? А, тут гэты... А я думала, вось тут вось мулы. Так я уже собрала. Все, я тут все собрала. Зайди у Blue Sky и побачишь. Ну, мне просто долго распоwiadать. Ну, недолго, но... Короче, Blue Sky. Все отказы там. The process is pretty simple, though. Access the delivery terminal to drop off any chiral crystals you're carrying. Call it a rule or a habit, but most mules almost always bring stolen shipments home with them. Find the post box, Моцно. steal Что back the моцно? cargo. Simple as that. But be careful. These guys are armed. If this goes sideways, be ready to fight. Beginning weapons restrictions lifted. Я так і знаю, што гэта замова Гугла, каб зламаць мне галаву, нічога новага. Так я сама была здзіўлена, я думала, там будзе звычайнае, там штосьці на пляжу, на берагу. Вымыты на бераг, вось гэта і ўсё. А яно вось так вось. Капец, тут так само дождь будет. There we go. Угу. This one's for you. Дякую комусь, хто тут поставил лестницу. Remember, Sam, before you approach the mule drop site, we recommend you use a watchtower to confirm the location of the post box containing our cargo. Угу. Вони рають спочатку побудувати watchtower, как подтвердить локацию.
груза, окей. Construction complete. Hey, come and get me. Я не то побудувала. Я не то побудувала. А можна... Пробачте, я хотела побудовать... А я не могу. Ну все. Пойдем услепую тогда. Вот ось яка печора гарная. Mule drop sites are rarely deserted, so remaining undetected is key. Keep a low profile and move slowly to minimize noise. Ви нічого не бачили. Металл. Лестница. Сюди. Покажи ще раз. Що покажи? Вось, нема тут гэтага для будаўніцтва гэтай рэчы. Ну і добра, што не бачу. О, гэта стелс. Все, ён пайшоў. Як яго? Як його забить? Як його забить? Моё. Гэта ліхтарик, боже хна. Гэта моё. А могу ли я загрузить штосьці? Не. Боты новые. Блин, тут столько всего, но у меня нема места. Давайте боты возьмем, просто потому что я хочу бота взять. Все. Боты стырили у їх і зараз побежим отсюда. Ой, там обережно треба бути.
Вы что, совсем? Я сюда не полезу. Тут чип. Мама ли его не проглядели? Вообще все. Mules. Damn addicts chasing a cargo high. Shame we gotta deal with their bullshit at all. Back in the day, AI did everything. Deliveries were handled by unmanned vehicles and drones. Дзякую, што ты гэта зараз распавядаеш, но мы пра гэта прачыталі. It was revolutionary. Damn near Пра тое, як шыі ўсё даставляў. Потым людзі такія, мы хацім штосьці рабіць. І яны пачалі падсядаць на працу, на дастаўку. Made jobs no one really needed and gave them to folks who couldn't live without them. And from there it snowballed. Now we have cults of cargo chasing crazies who get off on hijacking shipments. Jackal's always on the lookout for the next Ім падабаецца іменно вараваць рэчы. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Доставили. Ну все, теперь принтер повинен працаваць. Прабач за твои проблемы. Яно таго будзе каштаваць. Цудоўна. Sam, how are your shoes holding up? Not too well. Далі схему новых ботаў. Ну, тых же самых ботаў. Like shoes falling apart while you're on the job. Carry on like that and it's only a matter of time before you injure yourself. I've arranged for boots to be added to your supplies. Bridges standard issue, so they ought to fit you fine. You should always carry an extra pair. But if you forget or run into trouble, you can fabricate another via a terminal at one of our many facilities. Окей. Новые дадзеныя. Good work,
Добра праца, Сэм. Твой ўзровень сувязі павялічыўся? Больш рэсурсаў будзе тебе даступна на нашых базах. Новая голограмма. Крысталы таксама выкарыстоўваюцца на базах. Палепшаная прапускная магчымасць. І больше можна зараз будаваць. Окей. І будаваць мне больше будзе паказвацца стварэнняў іншых гульцоў. Віншую, Сэм. Як я разумею, зараз ти можеш використовувати хіральні принтери. Since under normal circumstances, such transfers would take hours, if not days, some have speculated that the chiral network might, in essence, be a time machine. That it is transmitting data into the past. Suffice it to say, we have yet to fully grasp the fundamental nature of the network and the beach which we have come to rely upon. One might liken our relationship with it to that of primitive mans with fire. Is it useful? Quite. Is it dangerous? Undeniably. Карацей, наша гэтая сеть, мы нават не ведаем, што мы зараз падключаем, таму што гэта хіральная сеть. Ён зараз тэарэтызуе, што гэта як машына часу, яна перадае дадзеныя з будучыню ў мінулае. Таму што такія вялікія аб'ёмы дадзеных перадаюцца проста за хвіліны, а звычайна гэта дні або нават тыждзень бы заняло. Чипы. Дякую, ты мне дапамог з гэтым. Сёмы самурай. Перапрацаваць. Got some chiral crystals for us? These crystals only кристаллы для нас. Elevated chiralium levels, which makes me wonder if expanding the network had something to do with it. Damn, son. That is a lot of crystals. Maintenance and R&D will both get their fill, looks like. Інжынеры і распрацоўшчыкі всем хопіць. І ён такой, магчыма, гэта пашырэнне сувязі паўплывала на тое, колькі зараз фарміруецца на мясцовасці гэтых крысталаў. Новый спрей, рэпелент, рэпэйр спрей, спрей для пачынкі рэчэй, сіметрія хіралія і проста хіраліі, новыя статьі. Я могу пабудаваць мост. Ура! І можна матэрыялы клейміць. They'll be added to the stores held on site. These local stores include materials that you can draw upon to fabricate equipment as needed. Ну і за дапамогай, чым больш тут крысталаў, тым больш мы можам рабіць рэчэй, фабрыкаваць. Перапрацоўка зброі,
рэчэй або матэрыялаў, палепшыць тое, колькі матэрыялаў даступна для выкарыстання на базе. І можна выкарыстоўваць, каб новыя рэчы рабіць, якія вам патрэбны. Мне далі новы ранг, што я вельмі добра дастаўляю. Дзякую. Перад тым, як і забуду, гэта для цябе. That's container repair spray for patching up cargo containers. Ён чыніць твой груз. Калі яно разбурана пасля дажджа, ты можаш павярнуць. Ладно, пакуль не трэба. Побачимся, окей. There is a correlation between elevated Corellium levels and increased crystal formation. This may well be the result of the network's expansion. You needn't worry though. Local chiral density is still within an acceptable range. If you find any more, be sure to collect it. You'll be well rewarded. If you come into more chiral crystals, you can submit them at one of our facilities. And you can deposit other resources too, along with any items you don't need. Everything has its value. Ну, гэта мы What we ведаем. don't use as is can be broken down into components for R&D and other applications. Новыя 3 замовы. We've added a bridge schematic to your PCC. The first step is laying the foundation, after which you'll have to supply additional materials to finish the job. Plenty of rivers and canyons could do with a good bridge, you know. Take a stroll across one you built yourself, and I guarantee you'll be glad you made the effort. Give it a try. Можна будаваць зараз масты. Так, ну давайте перапрацуем вось гэта, вось гэта і вось гэта. Дзякую за вашу падтрымку. Металы. Окей, давайте достанем одну вось гэтую рэч и положим одну вось гэтую рэч. Побудовать мост, это легкое. Для гэта патрэбна зброя для гэтай замовы, так што не будем браць. І па сюжэце идём на ферму. Гэта паветраную.
Капец, сколько, як меня нагрузили. Thank you for your contribution. Капец. Beginning scan. Have a pleasant journey. Okay, Sam. Make your way to the designated construction area for the bridge. The foundation should already be in place. With your help, we'll have the thing finished in no time. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. Идем будовать мост. Weapons Ура. restrictions lifted. Sam, looks like you found the site. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. А. Фух, алілуя. Мені не треба далеко так-то переться з гэтымі матэрыяламі. Мост. Bravo, Sam. That bridge should make life easier for a lot of people. You can be sure that every traveler and porter who passes that way will put it to good use. Keep an eye out for other spots that could do with another well-placed bridge. Окей. Так. Ну, нам треба сюди. О, до речі, кстати, у нас тут пошта. Як справи у Бібі, Сем? Сподіваюся, добре. Аутотоксемія вас позбігла. Ну, гэта мы ведаем. Сістэма адзнакі тваіх даставак. Трэба стан грузаў таксама назіраць за ім. Добра стаўся да свайго груза, і цябе тады нагарода будзе вялікая, калі ты ўсё добра даставіш у добрым стане. Всё, нічога такога больш няма. Дадзены, вось мне цікава, мы ж яшчэ адзін чып знайшлі. 7 самурай. Класіка ад Акіры Курасавы, якой стаў таксама як стваральнік Гадзілы і Шэроу Хонда, адзін з самых вялікіх рэжысёраў Японіі, якой весь свет ацаніў, так сказаць. У гэтага фільма была вялікая фанацкая база па ўсяму свету.
І гэтую гісторыю нават пераказалі ў Галівудзе з класічным фільмам «The Magnificent Seven». Великолепная сямёрка? Магчыма. Гэты малюнак вяскоўцаў, якія нанімаюць 7 самураяў, каб абараніць сябе ад нападаў, каб абараніць сябе, выклікала вялікае не выклікала, вітаю, Міхась, знайшла адказы ў сэрцах многіх прэпераў, тых людзей, якія жывуць без падтрымкі дзяржавы, то бок тыя, якія гатовяцца да апакаліпсісу, вось гэтае ўсё. Гэта зрабіла гэтае кіно для іх класіка. Старыя копіі да гэтага часу прадаюцца за вялікія грошы. Вось. Іх шукаюць людзі. Інтэрв'ю. О май гад. Некроз і дрэўні Егіпет. Погляды древних египтян на жыццё. От Хартмана было написано 3 года тому. Египтяне верили, что люди стварались з 2 элементаў Ха і Ка, тело і душа. Душа гэта тое, што прыяднаецца да немаўлятка, калі в утробе, калі яно толькі фарміруецца і пакідае яго са смерцю. А цела гэта проста сасуд. І нават калі душа павернецца яго, то яно снова ажыве. Таму як егіпцяне, так і клапацілись пра смерць і ўсё, што з ёй звязана. Адзіная гульня, якую я прайшоў на ютубе. Ну вось. Егіпцяне верылі, што смерць гэта не змена стану, а працэс, у якім душа пераходзіць з аднаго света ў іншы. Ну, сам гэты працэс змяніўся з катаклізмам Death Stranding. Выхад смерці. Заўтра гуляем, слэшер сходны. Так, гуляем. Wonderful. Нармалёва, калі раней, калі здарала смерць, то душа выходзіць з цела і пераходзіць у сім, у шов. Адтуль яна пераходзіць на пляж і толькі потым у іншы свет памерлых. Но пасля катаклізму душа, якая ўжо зрабіла сваё падарожжа на пляж, можа паспрабаваць павярнуцца да свайго цела ў гэтым свеце. Спачатку было цяжка ў гэта паверыць, но працэс некроза гэта быў доказ таго, што доказам гэтага феномена, і гэта было цяжка аправергнуць. Таму вельмі важліва гэта зжечь цела памерлага. Цела павінна быць разрушана, каб гэтую, як яго,
я каб гэтую сувязь з душой нарушыць. Толькі пасля гэтага душа будзе зможа працягнуць свой шлях на той свет. Збіраемся ў яго ў дыскордзе. Окей, добра. Толькі у мяне, по-моему, няма яго дыскорду. Ну ладно. Я запытаю. Я не смогу показаць, як... Ну, дарэчы, я магу абраць павука, но тады яны не змогуць абраць павука, то бок там же такая рэч. Так, но мы потым будзем гэта ўсё чытаць. Пакуль пойдзем. Да я ўжо прачытала. А яны хочуць выбіраць павука? Не ведаю. У яго ў апісе канала ёсць. Добра. Дзякуй. Ой, блин, я ўжо бачу гэты маяк лайновы. Дзякуй за гэтыя знакі. Ты далёка просунулась, паслухайце. Мы зараз у, мне здаецца, першым акце. То бок я увогуле уже праходзіла Death Stranding, калі што. Даўно, на рэлізе. Так што я ведаю, што тут будзе, но я дрэнна ўсё памятаю. Вось, таму мы зараз і перапраходзім. Ну, я не праходзіла вось гэты Director's Cut з новымі DLC, так што DLC для мяне гэта новы контент будзе. Вось. І, карацей, гэта... У нас тут была уступ, ён быў вот тут вот, вось тут быў выбух, потым у меня было вось гэта, ну і гэта ўсё, гэта як першая зона. Вось. І тут яшчэ плюс-мінус навучаюць усяму, як там будаваць. Вось гэта ўсё. Рыхтуешся до DS2? Так, ну і ввогуле трэба ўспомніць, што тут было. Кампетытыў гульні, турнір, якая сетка, хто ў групе. У нас пакуль збор. Вось. Што гэта за расліна? Ведаеце, што гэта за расліна? Я не ведаю. Сэндалвід. Якаясьці... Гэта... Ой, сколько тут. Будем гэта ўсё збіраць? Давайте калі назад пойдзем. Хотя будем все збіраць. Трэнькі на буткемпе. У нас пакуль пачатак. Origins. Вось. Акт на PS не адкалібраваны. Я нарэшце нават не запускаў. Ну, калі ты не запускаў, то тебе дакладна не пусцяць у кампетытив, таму што ў кампетытив трэба пагуляць да, там, по-моему, 10-го ўзроўня аккаунта. Вось. І толькі потым пусціць у каліброўку, і каліброўка там таксама. Хаця не каліброўка, там адразу ж пачынаеш. Ужо до 15-го. Во. Люся нават ведае, што до 15-го.
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Ожидаем успеха в новой тьме. Тут музычку хтось поставил. О, я могу для апгрейда металл сюда скинуть. Тримай. Пожидаем успеха в новой тьме. А коли хто хоче, мне здається, можете долучиться, потому что мы все ровно будем, як это, у квики гулять. Або там інші стрімери, коли хотят. Коли чують. З ПК. Так слышер може і на ПК тоді гулять, раз ми в квіки будем. Проблем не буде ніяких за этим. Ну, я просто навіть не ведаю, хто яшчэ ў Марвел гуляе, шчыра кажучы. А, до речі, во сколько плануємо? Прикладно хоч? А, ну все, тут все потрібно. Окей, идем далее. 8-9 по Минску. Окей. Ой, дождь. Ой, дождь. Домовимся завтра в Дискорде. Окей. Дякую, я уже там. Все. Ладно, не все. Давай. До завтра. Так, все, тут уже новая территория. Дякую. Ай, і тут зараз будуть першпари. Ага, сколько тут разных речей. У меня нема места.
Умный вгору не пойдзе, умный вгору обойдзе. Они там. Бачу. Не-не-не-не-не-не. Они тут, прям. Нет! Нет! Я амаль дайшла, што гэта? У меня нема зброі. У меня нема зброі. У меня нема стрэлаў, нічого у меня нема. Хватит орать. Бежим. Death Stranding's to blame for all of this. The gazers, the fall of America, everything. It warped Не потрібен перепинок. Humanity had to scramble like rats fleeing a sinking ship. But there's nowhere else to go. There's no future living like this. If we're to survive, we need to find another way. Я не ведаю, что это было. The Death Stranding, the whole damn mess. Карацей, Death Stranding нас, людей, залишыў у вельмі дрэнным стане пасля гэтага, вось гэта всё. І мы павінны гэта перабароць. Дарэчы, давайте-ка выкарыстуем спрэй. То бок я хочу. Зараз. Секунду. Ага. Вось гэта скинем. Не, поставь. Вось так вот спрей.
И все, як новая. Все, пошли. Уже так донесем. Там новая флешка. Beginning scan. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. There we go. Pew, pew, pew. Delivering cargo. Просто в говне вся. В бруде. Ой. Other places too, if it works. Here's hoping the UCA can put our electricity to good use. Электростанция ветровая. Great. Everything's in order. I appreciate it. Одразу бачно, що працювала. Угу. Зараз треба тільки нас підлучити до сеті. Давай. Окей. Network bandwidth is a limited resource, and every structure you build consumes it. However, as you increase your connection level, the bandwidth available to you will increase as well. Ой, тут, короче, обмежеванная пропускная способность. Но чем больше мы подключаем, тем больше она з'является. Ну, мы это ведаем. О, є ще 3 документи нових. О, генератор. Генератор можем будовать. И у нас, наконец, з'явится мотоцикл. Ура! Новые опции терминалы. О, дякую за гэты лесвіцы, за гэтыя знакі, што там ворагі. Вельмі дапамагло. About time we did our part. Thanks again. You know, I heard the rest of your team was wiped out. Makes what you're doing all the more incredible. Все нам соболезнують, тому що інші наші колеги померли на наших вачах. It was her that put us in charge of the wind farm. I was with the group bringing up the rear while Amelie led the way. I've never met her in person. Ён так само ні нашу сестру не сустракаў ніколі, но ён у яе верыць. О, ён прагнаў нашу кровь у экспериментах. Точно, я же взяла бомбы. Я взяла бомбы супраць них. Блин, я забыла. Да я уже зарабила. Я забыла просто. Блин. У меня были бомбы, так. Треба было закидать их бомбами.
We've almost got the whole region on the Cairo network. All that's left is Port Knot City. Все, залишився портовий город. Supplies for Port Knot. By the time you arrive, we can give you the completed prototype in person. One other thing. It's not very often porters get out to that wind farm. While you're there, you should pick up any outstanding orders. No sense coming all the way back here empty-handed if there's work to be done. Have a look at that delivery terminal. Люди не часто сюди трапляють. Так што калі што, бяры все гэтыя. О, тут можна забраць матэрыялы. Ладно. Ай, флешку трымайце. So you're a treasure hunter in your spare time, huh? Так ты пойдешь на скарбы? Забавно. Не думал, что ты з тых. Яшчэ пра якогасьці мастака. Віншую, Сэм. Ты можаш зараз браць адчыненыя замовы. Яны не супер высокага прыярытэту, но калі ты ўжо кудысьці ідзёш, то чаму бы і не? Калі ў цябе є месца. Чаму заадно не зрабіць, калі ты ўсё роўна туды ідзеш? That's a request for material transport. By helping a facility replenish its stores, you'll gain access to a greater share of the materials on site. Give, and you shall receive. Матэрыялы і... Не. Так, а у меня пытанне... Hey, great work. That wind farm... By way of reward, I've added a little something. Generators recharge the batteries of... That includes machines, bikes... Генераторы перезаряжаюць батарэі всех аб'ектаў, якія блізка да яго. Цудоўна. Мне зараз цікава, куды нам трэба по сюжэце. Матэрыялы для бры... А, нам увогуле трэба павярнуцца ў сталіцу. Окей. Тады мне гэта не патрэбна. Гэта таксама не патрэбна. Гранаты на ўсякі выпадак хай будуць. Гэта таксама не патрэбна. І гэта не патрэбна. Тады зараз мы максимально просто... Алло, максимально берем все, что можно. Та не треба. Тыц, тыц, тыц. И пойдем назад. Пойдем назад. Хтось уже тут мост побудовал. И гэтую рэч, и вось грибочки хтось тут положил. А знаете что? Часка почитать. Почитать. Что? Так. If you're not sure how you want to handle them, open your itinerary via your cufflinks. There you can sort your active orders by distance from your current position. Should help you plan an efficient route. Тут маршрут
прапануюць добры пастроіць, но тут лёгка тыц. Нічога цяжкага у гэтым няма. Так, я ўвогуле хачу пачытаць новае паведомленне ад Ніка з сталіцы. Усё яшчэ жывы, самы як справы, бла-бла-бла. Калі ў тебя калі дождж раз'еў твою старую рэч, там лісвіцу або яшчэ штосьці, тому ты можаш прыйсці ў тэрмінал і пераапрацаваць яе і потом новую вырабіць. Ну, калі яно толькі напалову як это знішчана, то лепш заданаціць камусьці, мабыць, камусьці лепей будзе. Ну, калі ты данаціш, то таксама можаш забіраць штосьці ад іншых гульцоў, тое, што яны аддалі. Это вельмі палезныя сістэмы. Тебе яшчэ многа трэба вывучыць. Окей. Дадзеныя. Чып новый. Ой, яшчэ адна фігурка. Б'яко. Фігурка ад Frame Arms Girls. Гэта спін-офф асноўнага Frame Arms'а. Серыя пластикавых роботаў, фігурак пластикавых роботаў ад Катабукі фірмы, у якіх роботы Frame Arms'а былі перамаляваны як чалавечыя жанчыны, дзяўчынкі, персанажы, карацей, жаночыя. Гэтая фігурка, гэта жаночая версія мадэлькі Б'яка, якую мы бачылі. Хоць гэта і выглядае як нішавая японская рэч з японскай поп-культуры, асабіста з трэнда моэ, такога тыпу перамаляванні і персаніфікацыі рэчэй у гэтага корні з дрэўняй Грэцыі, у такога падходу. Адаптацыя падарожніка Амеріго Веспуччі адаптацыя імя падарожніка Амеріго Веспуччі у назву краіны Амерыкі таксама можна бачыць як персаніфікацыя чагосьці. Вось так вось. Інтэрв'ю. Найвелічэйшая праблема чалавечества – лагістыка. Напісаў Дай Хардмен 5 гадоў таму. Войны і хваробы гэта частка жыцця людзей з самага пачатку нашага віда. І хоць падзенне Амерыкі і не змяніла гэтай фундаментальнай праўды, можна сказаць, што гэтыя праблемы зараз не такія ўж актуальныя для нас. Можаш ли ты ўспомніць апошні раз, калі ты чуў, як хтосьці помер ад голаду або хтосьці з сталіцы? Зараз ніхто не змагаецца ні за ваду, ні за алею, ні за што.
Но гэта не значыць, што людзі што ў людзей не канчаюцца іх рэчы, ежа, прыпасы. Но гэта ніколі не таму, што мала прадуктаў, напрыклад, а проста таму, што є праблемы ў лагістыкі. Насамрэч, гэта і была праблема, якую патрэбна было вырашыць Bridges як арганізацыя, калі яна была створана. І ўвогуле гэта сеть, якую мы зараз будуем. Карацей, усяго хопіць на всех, но вось мы бачым нашу сапраўдную праблему. Вельмі лёгка людзям стаць ізаляванымі адзін ад аднаго, і напрыканцы яны забываюць, што іншыя існуюць. Людзі свабодны і могуць жыць дзеля сябе, і на дадзены момант яны не хвалююцца аб будучыні. Прэзідэнт разумела гэта лепей, чым іншыя, і я ведаю, як яе гэта хвалявала. Хіральная сіметрыя. Хартман напісаў 3 гады таму. Слово «хиральный» происходит от греческого слова «хир», что значит «рука». Калі ты параўнуеш сваю левую руку са сваёй правай, яны выглядаюць падобнымі і па размеру, і па форме, так? Но калі і ты іх ад сябе адставіш і адну руку на іншую паложыш, то яны то іх форма немного іншая, таму што яны як у люстэркі. Но калі ты хлопнеш у ладошы, то вуаля, яны супадаюць. Вось, говоріць гэта, таму што яны адлюстрованы як у люстэркі, но зноў но мы бачым, што яны насамрэч не ідэнтычныя. Гэта эсэнцыя хіральнасці, стан, у якім адлюстрованы малюнак якосці формы насамрэч не супадае з арыгіналам. Є тэорыя, што біці гэтай пачвары гэта проста адлюстраванне люстэрка нас саміх. Мы павінны былі існаваць у адной і той жа кропкі і ў адным і том жа часе. У адной і той жа кропкі часа і прасторы, но нашы формы, як гэта было, як і з рукой, яны не не поўнасцю супадаюць. Проста як гэтае адлюстраванне. Калі нашы частичкі сустракаюць іншых з адлюстравання, то здараецца void-out, выбух вялікі. Новая форма камунікацыі, якую мы распрацавалі, выкарыстоўвае гэтыя пляжы, які падобны на люстэрка, якое адлюстроўвае свет, наш свет і іншы свет. З гэтага і праісходзіць назва «хіральная сеть». Окей. Сам хіралій 3 гады таму была напісана Хартманам. Што гэта такое? Хочаш ведаць больш пра хіралій? Мы все хацім. Вось нашы апошнія... Нет, хіралій. Хіраліум, калі па-ангельскі. Happy to present. Вось, карацей, мае тэорыі наконт яго.
Хералію гэта як цёмная матэрыя, якая была народжана з нашай уселеннай і існавала з самага пачатку. Проста не ў том dimension, божахна. Не ў той прасторы, якую мы можам бачыць. Вось. Не ў том вымярэнні, якое мы можам бачыць. Вось. Но да гэтага катаклізму. Пляж дае нам доступ да іншага вымярэння, і праз яго мы і даведались о існаванні Хералія. Не проста даведались, но мы таксама бачым, як ён кансалідуецца ў крысталізаваную форму, і мы можам запісаць яго фізічныя і ментальныя эфекты на індывідуумаў, якія яму былі падзверджаны. Ён змяніў наша паразуменне рэальнасці і даказаў і паслужыў інструментарыем для таго, каб мы сфарміравалі тэорыю мульцівселенных пляжай. Вось. Херальная матэрыя херальная матэрыя не ўплывае, на яе не ўплывае час, пакуль гэтыя часціны, для гэтых часцінаў не прайшло ні секунды з вялікага выбуху, якой стварыў нашу уселенную. Я не здзіўлены, што мы не маглі іх пабачыць да таго моманту, пакуль BT і першы Void Out выбух не здарыўся, і яны пасля сябе не залішаюць нічога, акрамя Хералія. Ну, конечно, гэта ўсё толькі тэорыя, гэта ўсё трэба будзе дзе яшчэ пацвердзіць, но я веру, што гэта максімум, што наша навуковая кам'юніці, супольнасць на дадзены момант смагла сфарміраваць, і гэта кансэнсус на дадзены момант. Я хутка буду накіроўвацца на захад у першую экспедыцыю, і я не магу дачакацца, каб даведацца больш аб гэтай матэрыі і яе сувязі з пляжам. Вось гэта ўсё. Ладно, потым далей прачытаем. Што гэта? Дарэчы, я ўжо забыла, як там... на якую кнопку... О, можна попіць. Я могу шлепки одеть. Я делаю шлепки. Ладно. О, отчети. Так, я знову не пам'ятаю. О, маркер. О, вось.
О, 4000 лайков. 4,5. Не, ну только не дождь. Только не дождь. Коли ласка. Так, ну нам это по пути, так что возьмем. Ось готовий сиреч. Капець, як тяжко. У меня уже нема места. Високі дерева, нічого не бачно, на жаль. Ну ладно. Я і так багато тащу. Давайте ще візьмемо. А, у нас тут є місце. Судовне. Тут страшний груз, якісь фігурки персонажів. Дякую за веревки, но я так пойду. Вітаю. Тут треба було... Ну ладно. Тут лестница хоть есть. Лезем, лезем, лезем. Не. Веревка, веревка, веревка. Ух, слава богу. Я хочу добре скинуть. Вот туда. Ви нічого не бачили? О, тут новая флешка. Як я її не побачила, ну ладно. Новая песня. Та нічого. Ми тут любимо перешкоди. Покути гэта наше все. Челенджи.
вон мой мост. Не траплялась. Ну я і нікі амаль не читаю, шчыра кажучы. Ой, все добре? Что? Мне хтосьці напісаў, паразмаўляем. Ну, тут прыйшла гэта паведомленне. Паразмаўляем з табой у тваім пакоі прыватным. І я такая, чаго? Таму што там была гэты сімвал Half-Life на пачатку. Або якосьці новы квест, або проста пасхалка. Ну от пачнём усё роўна зараз тут на базе. Looks like a path. Вось мне зноў пішуць. Адпачніце ў пакоі вашым. Окей. Шкода, что музыка скончилась, но мы уже тут на месте. Деконтаминация. Уже повернулся? У добрым стане. Все, окей. С. Угу.
По-моему, не. По-моему, у меня тут были только загубленные грузы с гэтымі, з нікамі ад гульні. Вось. І ўсё. Ад гульцоў я не бачыла пакуль. Так, гэта берём. У меня няма пакуль зброі, так што я не буду другой квест браць. Не, берем. Я выпадково назад натиснула. Так, это для доставки, гэта таксама. Мне трэба вось гэтая рэч адна. Страченый. Так. Гэта не сюды. Упс. Ладно. Флешка. I am a dog. Я You have Агог. my heartfelt gratitude. Ну окей. На спожиток. God of War? Там что-то было про God of War. Почекайте. Дадзеныя, чипы. God of War — оригинальный саундтрек да гульні. God of War, ну мы все ведаем, 2005 года гульня, якая пабудавана на тэмах Грэцыі, но арт гэта з рэбута God of War 16 года. По-моему, 16 или 18 года. Або 16. Я не памятаю. Ну, короче, арт гэта з новага God of War. Ну ладно. Пасля першай гульні падчас франшызы многа гульней было выпушчана. Вось. І вось апошні 18 года God of War. Ну, апошні на момант выхаду Death Stranding. Death Stranding выйшаў у 2019 годзе, прабачце. І гэта было павяртанне ў форму для франшызы. Новая гісторыя, сеттинг з Грэцыі перабраліся ў Скандынавію. Калі вы паслухаеце саундтрэк, то вы пачуеце гэтае паветра пад крыламі вашага уяўлення, якое вас унясе ў свет багоў і іншых эпічных падарожжаў. Окей. Раз ж мы тут, яшчэ адно штосьці прачытаем. Забруджванне Хералія. 3 гады таму. Это результат пролонгированной экспозиции до хиральной радиации. О, так ён яшчэ і излучатель. І яно ўплывае на фізічны і ментальны стан чалавека. Но эфекты падобныя да эфектаў вялікага стрэса. І у асобных выпадках можа быць нават фатальным. Змяняецца секрэцыя гармонаў, уплывае на імунны адказ, сэрца можа не вытрымаць і інфаркт, прабачце. Інсульт гэта ў мазгу. Самы распаўсюджаны сімптом гэта дрэнны сон з-за жахлівых кашмараў.
калі гэта не назіраць за гэтым і не лікаваць, то дальнейшыя сімптомы таксама могуць ментальны стан сапсуецца, гарманальны дысбаланс, імпульсы дэструктыўныя да удалечэння да сябе і іншых. Ну, як мы бачылі ў пачатку, суіцыд чалавек ажыццявіў. Тыя, якімі кіруюць гэтыя імпульсы, мы іх называем homo demens medvans, звар'яцелыя. У некаторых выпадках гэта могуць быць портэры, кур'еры або мюлы. У іх пашкоджваецца функцыя гэтая запамінання, і яны не могуць рассуждаць, ясна мысліць. І у іх абуджаецца ірацыянальнае захапленне іх гэтай прафесіі. І мы назіраем homo-гештальт паттерн гэтага стану. Хоць мы і рэкамендуем назіраць за сабой за гэтым станам і яго пазбегваць, є індывідуумы, є людзі, якія рэзістэнтны да гэтага. Ну, конечно, тыя, у якіх є здольнасці думс. Або нездольнасці. Або гэта праклён. Так, ну, нам трэба яшчэ у гэты прыватны пакой. Там штосьці новае. Плюс, пабачце мяне, я проста вся ў лайне. Трэба ў душ. Вось, ён адразу спаць. Good morning, Sam. Добрага ранку, Сэм. Тэставая замова. О, новыя фігуркі. Так, паглядзіце. Яны на столе, по-моему, раней былі. Так, п'ём. Бібі, ти як там? І... Нам патрэбны бомбы. Гэта ўсё, што я магу сказаць.
Так, і мить руки одразу. That should suffice. Glad to see everything's in good working order. The latest in У our нас line пожиток of все. EX grenades. I give you the number 2. As Граната you may have номер 2. surmised, this model was produced with various extracts refined from your fecal matter. We suspect that your regular consumption of cryptobiotes has led you to excrete certain compounds that may prove Я не так especially багато effective їла against гэтых BTs. криптбіотів. Ну If ладно. you would like us to produce more, you need only furnish us with the requisite raw materials via your private room's toilet. I look forward to your feedback. Дякую. О-о. Обережно камера. Небезпечні ракурси тут. EX grenade number 0. Так, ну что? Так, тут у терміналі щось нове, так? Як наконт таго, каб не зрабіць перапынак у тваіх прыватных пакоях? Ён нам піша, што трэба адпачываць не толькі дзеля сябе, но і дзеля Бібі. Ён цябе толькі дзякуй скажа. Наша праца нам гэта. Карацей, не проста так гэта ўсё. Даражэнькі Сэм. На ветраной паветранай ферме ўсё добра. Карацей, іх праца на электрастанцыі хоць зараз штосьці добрае прынесла, яны могуць перадаваць далей электраэнергію. Тэставая замова. Страчаны груз. Карацей, ён тут апісаў лакацыю, дзе ён страціў куб якойсьці, якой трэба знайсці. Ты адразу яго пазнаеш. Ну, гэта, мне здаецца, адсылка на Valve, магчыма. Калі ты знойдзеш яго, данесі яго да Капітолія, да цэнтральнага горада. Окей. В мануале яшчэ сколькі тут всего. Капец. Я не буду гэта ўсё чытаць, я так пагляжу, сколькі тут усяго. Капец. Supply requests. Замовы. Калі тебе штосьці трэба, то можна замовіць, і, магчыма, хтосьці гэта зробіць. Но мне не трэба пакуль нічога. То, як мы даведались о пляжах і сам канцэпт смерці. Сам канцэпт
смерці быў перагорнуты з ног на галаву. Калі мы дазналіся пра пляжы. Ой, тут все пра гэтай канцэпцыі, што гэта павязана з канцэптам мульцісусветаў, мульцівымярэнь. Но пляж гэта і канцэпт, і рэальнасць адначасова. На асобны пляж уплывае розум таго чалавека, якой з ім павязан. Ой, божухна. Ну, гэта ўсё трэба вывучэння, і тыя людзі са здольнасцямі думаць, гэта найлепшыя кандыдаты для опытаў. І вось гэта цікавае пытанне, калі пляж чалавека гэта прадукт яго сазнання, то могуць ли у жывёл быць іх пляжы? На паверхнасці гэта тая яшчэ загадка, но магчыма гэта можна лёгка рашыць. Толькі чалавеческія астанкі падвяргаюцца некрозу і становяцца біці пачварамі, што даказвае тое, што толькі ў людзей є пляжы. Но тады іншае пытанне. Калі ўсё, што трэба, гэта сазнанне, такое, як у чалавека, можа ли ШИ мець пляж або андроід? Я сам не веру ў гэта. Чаму? Таму што функцыя пляжа гэта аб'яднаць свет жывых і памерлых. Калі істота ніколі не была народжана, тады яна і не жыла. Яна ніколі не будзе ведаць смерці, і таму у яе ніколі не будзе пляжа. Так, ну што, ідём далей? Окей. Усё добра, мы будзем на... Мы будзем на гэтым, на матацыкле ж. Зараз мы яго пачынім. Мы ж яго пачынім. Адрамантуем. Так, так, так.
Hey Sam, you could probably get that bike running again if you charge Так, the generator. ура! Why not give it a try? Weapons restrictions lifted. Так, галоўнае зараз зноў не... Так, генератор. Генератора? Иди, стой. Так. Это сюдымсь, гэта сюдымсь, гэта сюдымсь, гэта сюдымсь, гэта. Ой, зараз все сюда просто сложим. Ладно, не все. Construction complete. Ура! Thanks for the help. Хе-хе. Так, як гэтым кіраваць? Гэта не. Ага. Окей. Дрифт. Можно дрифтить. Ладно. Ура! Куда далей? Так, упс, не то. Все добре. Это была помылка. Ну ладно. Sam, I hate to say it, but I've got a high priority request. While this has nothing to do with our network expansion operations, it's still a major cause for concern. You can pick up the order via the terminal at Capital Knot's Western Distro Center. Не. Detailed briefing. Ну-ка, положи назад. Till then, don't delay, Sam. This one's important. Ого. Машинки. Ой, блин, это сюда. Не хочу, ну ладно. Нет, я хотела собрать.
Вось гэтае. Стоп. Все добре. Все добре. Ну. Стой. Stretch my legs. Вот так. Терминал. Угу. Так. Мы туди прийдемо, ми сюди не прийдемо. Точніше, ось так ось. Тиц. Угу. Looks like some cargo has been transported to its destination on your behalf. О, хтось це донес. Ну, давайте заберем його. А чому він сюди не хочеш всунуть? Ладно. Угу. Я не буду уже это доставлять. Так, тут кто-то помер. Ну, возьмем смолу тогда. Не, сам. Давайте зробимо ось так. Так, спочатку беремо гэта. Не. Ось гэта. Потім гэта. Потім это. І великі. Пум і пум. Во, як пригоже. Ой, блін, тут вороги. До побачення. До побачення. Ось і все. Beginning scan.
Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. Thank you, Sam. Дякую, Сем. You always take such good care of our cargo. Так, все у добрым стані, як заўсёды. Новые гэтыя інтэрв'ю данные. Штосьці пра оксітацин. All right then. Thanks for Добренько, дякую за все. Good work. New order. By handing over excess materials to a facility, you can increase the amount stored on site. Now, these materials can then be used to equipment fabricate. Just remember. Okay, Carrie. Окей. Тут зараз заданне забраць рэчы, якія яны згубілі пры сваёй аперацыі. Ну, я так тут пешкам збегаю туды. Это тут близко. Weapons restrictions lifted. Полченька. Обережно. О. There we go. Ой, боже хна. Яна все пливе. Не. Ладно. Ладно. Давайте разгрузимся-ка.
Зробимо ось так ось. Угу. Too close. О, лепей. Nice. Все добре, не хвилюйся. Все, кажись, больше нема. Looks like a way through. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. You may select partial delivery to submit required cargo currently in your possession and return with the remainder when convenient. Once the cargo submitted meets or exceeds requirements, you may designate the order complete at any time. Частково зараз доставим. Окей. Delivering cargo. I'm so glad. Oh, this is plenty. Excellent. Very good. Я теперь эксперт. All right then. Добренько, дякую за все. Good work. New. Ну, возьмем гэта. Трэба хутка зараз доставить. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. Зараз хутенько проедем тут.
Думаете, тут мелко? Давай. Ура! Мелко. Давай. Сюда она. Ой. Треба ж економити заряд. Мені ж його мало. Окей. Поспели. Beginning scan. Scanning bridges. Pleasant journey. Verifying ID. Clear. Welcome to Capital Knot City. Proceed to distribution center. Battery low. Please charge vehicle. Ось. Сэм. Спочатку доставь свої грузи, потім уже новые. Новые замовы возьмем. Thanks for the delivery. Lightning quick as always. Як маланка, хуткий. Так. Можно побудовать новые структуры. Hey, I got something for you. У меня есть что для тебя. Кепочка, кепарик. Дякую. All right. Until next time. Ну что, до зустрічі. Окей. Sam, managed to get that bonus, huh? Wear it with pride. That hat's reserved for Bridges staff who've gone above and beyond. Это для найлепших из Бриджеса. Сам я почув від мами, що вона скончила свою зброю Супер BT. A delivery of relief supplies for the people of Port Knot City. Port Knot City is a fair distance from BT territory, but the weapons should come in handy if any stray too close. They'll also provide people with the means to defend themselves when traveling outside the city limits.
The shipment also includes a variety of medicines, as well as human sperm and egg samples. These specimens are essential for maintaining genetic diversity as they were donated by civilians living outside the major population centers. By taking advantage of Chiralium's temporal properties, we can ensure they remain viable for as long as required. After the shipment's been processed, connect the Cupid. Now, once that's done, the entire region will be integrated into the chiral network. Afterwards, you'll be pushing on to Lake Knot City. So we've included relief supplies for the people there as well. Of course, to get there, you'll need to cross over the lake in between. Details on that will be in a second order you'll need to accept then. Without a doubt, this will be your longest run for us to date. Make sure you've got everything you need. Ой, ну і карацей, зараз будзе самая цяжкая дастаўка, якая у нас будзе. Трэба будзе і зброю узяць супраць біці і даставіць у самы далёкі горад, дзе мы яшчэ не былі, ў партовый. І там будзе вельмі важны груз. Карацей. Гуляецца добра, дзякую. Но насамрэч я ўжо немного, як доўга не сижу. Так што трэба перапынак зрабіць або, мабыць, нават скончыць, не ведаю. Вось гэта я зараз. Просто спацькі. О, адрамантавалі наш мотоцикл. Цудоўна. Ну што, як ты тут? Стамілась? Або стаміўся? Так, ну, як заўсёды, гэтыя. О, кіпарик можна адзець. Адразу памераем, як нам. Окей. Без энергетикаў жыццё не тое. П'ю води. Так. Скипану это. Так, ну что, идем по маленькому. О, сколько гранат? 10. Новый вид наших гранат. Номер 1. Дякую. Compared to our first iteration, this EX grenade contains a higher concentration of your fluids, which should make it more effective against BTs. Whenever you avail yourself of your private room's facilities, we will collect the results and produce additional units for your use. So you needn't worry about running out.
Мгм. Ну что, в душ? Тыц-тыц. Дарэчы, удобна, калі адразу з сушкай душ є. Тыц. О май гад, яшчэ пісьма. Да-да-да-да, ты нам вельмі дапамог. Принтер запрацаваў. Ну, мы ведалі, што хірала з грэчаскага гэта рука. Окей. Адзнакі. Карацей, трэба многа даставляць. Вось тебе лайкі. Яны пабудавалі на сваёй тэрыторыі яшчэ усялякія вежы і іншыя рэчы, якія нам дапамогуць. Ой, я ім зноў якісьці лекі прынесла. Або стымулятары, і яны там зноў накідались. Цудоўна. Зноў дадзеныя. Аксітацын. Та-та-та-та-та. До катаклізму весь свет быў аб'яднан, связан. Існавалі сацыяльныя сеці, мы іх называлі. Людзі праз іх размаўлялі заўсёды, вельмі часта. Яны всем дзялілись праз іх думкамі, малюнкамі, фотаздымкамі, всем. І калі тебе гэта падабалось, то ты ставіў ім лайк. Дзіўна гучыць, ведаю, но гэта праўда. І аднойчы вучоныя прааналізавалі і эксперыменты зрабілі над гэтымі людзьмі, якія актыўна выкарыстоўваюць сацыяльныя сеці, і высветлілі, што калі іх пост лайкаюць, то яны гэта бачаць, то у іх вырабатываецца аксітацын. У тэорыі гэта адказ арганізма на таго адчуванне, што іх замецілі і прынялі. Хоць ты не бачыш чалавека, якой ставіць тебе лайк, усё роўна ты адчуваеш, што цябе прынимаюць або восхваляюць. І каму гэта можа не падабацца. Но тыя же працэсы і адказныя за феномен мулаў гэта іх яны залежныя ад аксітацына таксама, таму яны і дезертырствуюць і сыходзяць у дзікую прыроду.
Но я не памыляюсь, калі характарызую іх як залежных людзей ад аксітацына у сваёй сутнасці яны сацыяльныя жывёлы, якія проста хочуць валідацыі. Як-то так. Так, ну што? Яшчэ адна апошняя дастаўка, або ўсё, пойдзем адпачываць. Хто тут залішыўся? У мяне няма пакуль зброя, є толькі бомба, гранаты. Не пытайся, з чаго яны зроблены. Мы тут. Ну, добра. Насамрэч, у меня є мотоцикл, таму магчыма, гэта хутка зараз. У нас усё будзе. Атрымаецца. О, зноў успамін якосці. Паглядзі-ка. Так выглядала наша планета сотні мільёны гадоў таму. Тады быў адзін вялікі кантынент, Пангея. І ты ведаеш, што гэта? Луна. Я тебе сапраўдную хутка пакажу, абяцаю. Весь вялікі свет будзе твой, каб ты падарожнічаў па яму. І ты зможаш пайсці, куды захочаш, нават на Луну. That's a transfusion bag containing blood drawn from you. While equipped, it'll gradually replenish yours. О, хилка. Угу. Давайте уже на спине. Sam, this is our first attempt at developing an anti-BT weapon. I had to work fast with what we had, so they're basically modified hand grenades. At least, that's how they're meant to function. Это яе зброя, ад мамы гэта граната. Who knows? Okay. You might be the first person to kill a BT. And wouldn't that be something? But even if they do work, don't forget that they're fueled by your blood. Use too much and you'll give yourself anemia. Это гранаты з нашай крові. Калі што, є полігон, дзе можна паспрабаваць зброю. У тэрмінале. Better to learn how to use it in a safe environment than when your life is at stake, am I right? Hard work pays off in the end.
Ой, а давайте візьмемо, мабуть, тут є замови у інші по путі якраз я ще зробимо. Угу. І ось гэтый. Не, на ферму не пойдем. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. Beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Кольки тут побудовали всього. Remember, once you get to Port Knot City, you'll be crossing the lake. So you should make any pending deliveries before then. Take a look at your map and figure out the most efficient way to get to all the places you need to go. Окей. Тоді, мабуть, давайте візьмемо. Пробачте, но мы повернемся и возьмем тогда еще доставку туды. Это... у электростанцию, тому что он зараз сказал, что лепш все, что хочешь, треба зараз зробити, тому що ми не зможемо, можливо, повернутися назад. Sam, having dooms gives you advantages most folks don't have. But as capable as you are, you're also a member of Bridges now. An organization filled with experts in a whole variety of fields, all of whom are ready and willing to help. The team is here for you, Sam. All you have to do is ask. Got it? Good. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. О, и вот это возьмем. Все возьмем. И вот это возьмем. Ой, божечки, кошечки. Beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Weapons position equipped. Хтось мені побудував генератор? О, так, як добре.
А я не тут. Я забыла. Угу. Давай. А, он справа, он справа. Все добро. Все, мы уже тут, мы уже близко. Так, я пам'ятаю в этот момент. И тут можно, по-моему, перейти. Окей. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Delivering cargo. Thank you, Sam. You made good time. Дякую. Safe travel, Sam. Good work. Давайте-ка зробимо ось так ось. Пока так, зараз я все Спокойно, спокойно. Так. Это сюды. Это сюды. Это сюды. Угу.
Это все по квестам, по квестам, по квестам. Зараз зробимо ось так ось. Фух. Так. Спочатку ми беремо ось ГТ, потім ось ГТ, потім ось ГТ. Потім тиц, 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 тиц. І зараз ми ось ГТ сюди, ось ГТ сюди, ось ГТ. Так, ну все, тут максимально уже. Так, ну, гэта хоть лепей. Не. Все, поехали. Фух. Weapons restrictions lifted. Я все цудовно, не чапайте меня. Нам по пути. Все, я больше не буду спиняться, отдыхаю. Капец, який дощ. Дякую. Ну, поглядите, сколько у меня. Идем справа, все. Слева, значит, объедем. Добро. Бежим. Не, ну, клялася. Це була так близька. У мене зараз нічого нема, так? Потому что я все бомбы выдалила. Пипец.
Бежи, бежи, бежи! Скажи, ласка, бежи, бежи, бежи. Все дрянно. Не. Фу. Я зараз помру. About ready to drop. Какое лайно просто. Ну, поглядите на это. Какое лайно. God damn it. Давай еще упадем, разобьем тут нос себе. Капец какой-то просто полный капец. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Contaminating suit. All clear. Welcome. Ви ведаєте, що я зараз буду робити? Не. Вот что я хотела сделать. Все. Looks like you've got an empty container there, huh? Feel free to submit junk like that to Bridges. You might not have a use for it, but we do. Угу. Сюда.
Не, нічого, ніякага рейджа, просто тыц, тыц, тыц. Это ресайклим. Спрей, каб падчыніць кантэйнеры. Все, починили. Все починили. Так. Трымайте вы, что вы там хотели. Все як новое. Ни одной царапинки. The legend returned. How you doing, Sam? Delivery's in damn fine shape. Так, добрый стан, все. Цудовный стан. Все, С, бачите, якая С доставка повинна быть просто. Так. Найлепшее. Все, давайте, да побачення. Усяго найлепшага. Гэта возвраты не приймаем. Все. Так, зараз я сюда яшчэ заресайклю все то, что я выкарыстала, потому что мы пераапрацоўваем наше смецце. Капец. Не-не-не. Thank you for your contribution. Не-не-не. Так. Гэта у нас ідзе на мотоцикл. Эта рэч ідзе таксама на мотоцикл. Эта рэч таксама ідзе на мотоцикл. Эта рэч ідзе сюды.
Та я випадкова. Я вже блитаю кнопки тут. Треба 120 килограмм доставить этих. Ну, давайте. Так, у меня есть план. Так, пакуль мы сюда, вось гэтае вось. Гэта по сюжэце. Мы пакуль складываем. Сюда, сюда. Ой. Гранаты. Угу, угу. Угу, угу. Угу. Так, тебе пакуль так. Ты сюда. Пробач. Так, і ми зараз адпачнем. Ой, там было что-то написано, мабуть, про то, что у меня там доставка по часу обмежована. Ну ладно, мы хутенько. Все у бруде просто, у войне гэтым. Ну, як заўсёды. Кровь восстановим, Биби. Карацей, все повернем. Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Ой. Блин, я зараз провалю эту доставку. Ладно, зараз хутенько пойдем. Потому что ён паспал, и автоматично 30 гадзін местного часу. Я 30 гадзін спал. Ладно, все, душ и бежим. Ніколи не скипаем душ. Ніколи не скипаем катсцены. Ой, прямо кроу. Так, все, бежим, бежим, бежим. Нам треба. В Вітанке я не витримав глядеть серіал Last of Us 2. А, серіал? А хто глядить його зараз? Капец, я еле еду.
паглядзець белагучку. Блин, так ён же не гуляў гульню. Просто я паглядзела серыял. Так, і на маё меркаванне, карацей, серыял горш, чым гульня. Вось. Я хвалюю, што нават першае ўражанне ад гэтай гісторыі гэта будзе такой сабе серыял, ну як бы окей. Не, серыял, мабыць, і добрый. Ой, у меня разрадзіўся кантролер. Ну все ўжо, гаворыць гульня, трэба скончваць. Ладно, зараз туды, да гэта. Контроллер. Ты будешь заряжаться? Контроллер не хочет заряжаться. А, вот заряжается. Все, пошло. Короче, зараз хутенько доставим вот это вот все. Хоть бы там... Нет, только не дождь. Ну, вы бачите, кольки у меня всего. Ну, навошта? Навошта вы подшвар мне сюды додаете? Я 100% зараз кудись при... Так, спокойно, спокойно. Мы объедем. Мы просто... Блин, не объедем. Не... Ну, не едь. Ну, чему ты не едешь, как колячий? Ненавижу. Ну, гэты пацалунак быў у гульне, я не супраць пацалункаў. Блин. Яна такая інклюзіўная. Яна у гульне у іх там яшчэ секс-сцэна была, калі што. Якой вырезалі. Вось. Таму што ў гульне яна у гэтай... Як яго? А есть белагучка апошняга з нас? Не ведаю. Ну, у серыялы ёсць. У гульне яна з Дзінай была ў гэтым патруле, калі Джоэл прапаў. Вось. І яны там кое-чым займались. Ну, не толькі цалавались, я так могу сказаць.
Давай упади ще. Whoa. That was close. Goddamn cottonmouth. Не. Да божухна. Я все ведаю, все. Да Так, гэта сюды. Мы нават паспелі. Так, па-першае. Вось так. Так, тут сюди. Блін, тут нема фабрик. А, ні, є. Окей. Тиц. Так, ну что, починаем нашу процедуру.
А, не. Ух, все норм. Ён у першую гуляў і, па-мойму, нават без DLC. Хаця, мабыць, і з DLC, я не ведаю. Так, ладно. Delivering cargo. Hey, thanks for coming. Все, забирайте все, что вам тут треба. Ці гэта найлепшая адзнака, якую тут можна атрымаць все. Don't let me keep you. Good work. New order available. Please access delivery terminal for А further ты information. куди туди? Ну ладно, перапрацуем. Павезём ли мы яшчэ дастаўкі? Гэта вялікае пытанне. Давайте уже яго у наступны раз вырашым. Вось, таму што я ўжо ўсё, я ўжо 30 раз па бруду гэта. Я проста хачу успомніць, што тут увогуле адбывалось. Вось. Што за гісторыя, што тут рабіць, ну і проста пашпацырыць. Сімулятор хадьбы і все, вось гэта ўсё. Ну і гэта прыгожая гульня, мне яна падабаецца. Вось. Як мінімум. Так што все, новыя замовы ўжо возьмем у наступны раз. А тут пакуль у гэтым лесе скончым. Дзякую всем, хто глядзеў. Дзякую за каментары, за падтрымку. Вось. І зараз пойдзем у рэйд. Да, пабачэння.